Што нам перашкаджае, правильно? Так, у мяне Окей. стрым павінен быў запусціцца. Зараз я на твічы пераправеру. Аналагічна. Так, трэба будзе адразу зайсці да цябе, стрык забраць. Бо Забірай, забірай. задзяўбаў. А я, дарэчы, не чуў, каб працавала, ну, вось гэта магчымасць забраць стрык, гледзячы запіс. Я літаральна Мне ўпершыню там пачуў пра гэта. я таксама такое чуў, сам не правяраў, у чаце яшчэ раз ну, сказалі, тыпу, нагадалі, паказалі. Тыпу, я думаю, ну, я не ведаю, можа быць, працуе, можа быць, не. Трэба Я будзе паэксперыментаваць. ну, вітаю, Тэнчык, вітанкі ў чаце. Так, зайсці да рэліфа. Пынк. Так, і яшчэ я пераправяраю, што па гуку. Так, у нас захоп ёсць. А, Ладно, зноўку пайшло. божухна. Так, пачакай, у мяне аддон сёння ж першае, гэта дзень дурняў. У мяне... А можна адключыць гэта? Не, калі ласка. А шо там? А там, карацей, у мяне Comic Sans у чаце. Аддона. Ну, аддон, тыпу, жартікі жартуе. І у мяне чатик. Comic Sans балюча чытаць. Disable Comic Sans, калі ласка. Увогуле адключыць Disable April Fools. Так, вось, усё нормально. Чаму я яно ўсё яшчэ ў чаце? Халера яго ведае. Так, ладно, Паспрабую давай. абнавіць старонку. Так. А то на Comic Sans мне чат будзе чытаць, і так мне і так не вельмі зручна. Не, ўсё яшчэ застаўся. Ты што? Што ты робіш? Я не жадаю на Comic Sans чытаць чат сёння. Это будзе вельмі непрыемна. Вітанкі, пюрбай, вітаначкі. У мяне зноўку сёння будзе асобны чацік, таму што я ўсё яшчэ не магу сабе дазволіць яшчэ браузер. Так, будзем паасобку. Адзінае, што з дзедам Максімам аб'яднаем чатик, там што складаненька. Вітанкі, лекса, вітаначкі. А мне падаецца, ты як чатик чытаеш звычайна? З чаго? З тэлефона. А ты не можаш вось гэта Stream Together на тэлефоне пачаць? Альбо гэта так не Вось, працуе? мы ж, дарэчы, здаецца, у мінулы раз абмяркоўвалі. Хтосьці кажа, што з тэлефона яго можна актываваць, але ў мяне не атрымлівалася. Магчыма, паспрабуй мяне неяк запрасіць, пакуль дзеда няма, паэксперыментуем. Так, дарэчы, чат, давайте зараз усім, каб вы ведалі. Не ведаю, у меня Comic Sans не сыходзіць. Божухна, я ж адключыў цябе, што за лухта? Гэты чат, карацей, дзед Максім трохі затрымліваецца, ён быў толькі што з намі двума, і перад самым стрымом яму трэба проста адбегчы быў, літаральна. Так, Disable Comic Sans і Disable... Ось, адключыў, божухна, як жа прыемна, як жа вока радуецца, а? Усё, я нармальна магу вас... Просто у мяне ніякай прэтэнзіі да Comic Sans, але чытаць яго на маленькі, калі ён маленькі, вось так, як у мяне зараз, далёка і маленькі, гэта просто жесть. Мне патрэбны прям вельмі дакладны шрифт, каб яго лёгка чытаць было. Вось, карацей, дзед Максім зараз падыдзе. Мы, у прынцыпе, па сутнасці можам і пачаць без яго, просто што можа быць, атрымаецца аб'яднаць чат з магітчыкам, і тады мы у любым выпадку пачынаем. Неважно, там дзед Максім зараз з'явіцца ці не. Мы ўжо пачалі, шаноўнае гаспадарства. Проста што вы зараз глядзіце не стрым гульні, а стрым налад. Я ведаю, што шмат каму гэта падабаецца. Не хлусьце мне. Так. Ты там нешта тыркаеш, так? Я? Не? Мне паспрабаваць запусціць гэты Stream Together, не? Так я мушу атрымаць запрашэнне, як я разумею. Ці ты якую спасылку? Давай я тыпу тыркаю зараз табе. Во, вижу. З'явілася на тэлефоне, так? Так. Далучыцца да сесіі, распачаць. О, тэарэтычна пайшло. Так, ну-ка. Добра. Магчыма, яны штосьці абнавілі, штосьці змянілі, таму што ў мінулыя разы яно не працавала абсалютна.
Ну, тады цудоўна. Тады у нас будзе аб'яднаны чацік на ўсіх траіх. Я потым яшчэ гэтага самага дзеда Максіма дадам. Цудоўненька, цудоўненька. Ну, працуе. Вось, Пурбай праверыў. Усё, у нас будзе аб'яднаны на траіх чат. Выдатна. А то было незручненька трохі ў папярэдні раз. Слухай, давай тады гуляцца, будзем пачынаць. Чат. Так, дзед, я бачу, ўжо далучыўся. Ён же щось з'явіўся толькі што. У гульні? Побач з намі стаіць. Так. Добра. А чаго ён не ў Дыскордзе? Не ведаю яшчэ. Я магу лыжкай тыкаць, можаш, Арагана, Без дазваляю. праблемаў, так. Мы толькі падтрымліваем. Максім пачаў стрым. Так, ён проста не ў Дыскордзе з намі. Дзе ён? Так, я зараз тут яму таксама закіну... Зноў вітаначкі. Вітаначкі. Зараз я табе запрашэнне закіну на Stream Together. Ага. Карацей, у мяне Цыркнуў. атрымалася далучыцца праз гэты самы, праз Так. тэлефон да У нас вашага стрім-тугезера. У нас у выніку на траіх будзе. Та ты шо? І у Так, цябе так, нічога не так. выбухнула? Пачакайце, так, Я усё ж кажу, траіх праз ёсць. тэлефон. Не зразумеў так. Усё, на ўсіх траіх ёсць, падаецца. Ага. Можа Будзе хтосьці камусьці чацік працаваць. праверце ў дзеда Максіма, таксама ён ёсць з намі. Ёсць. Так. Агульны Мгм. чат распачаты. Арганна, вітанкі, Пюрбай, вітанкі. Вітанкі. Ну, цудоўна, Вот. цудоўна. Добра, тады я зараз гульню з паўзы здымаю тады. Оп. Так, усё, Усё. пачынаем паміраць. Зараз зноў зарыентавацца, што рабіць. Узгадацца. Ну Я што, бачу ежу, забыліся? я хапаю ежу. Я не памятаю, хто гэта зрабіў, але гэта трэба з'есці. Дзе гэтыя кажаны? Трэба іх забіваць. Сюды хадзі. А дзе павукі твае, дарэчы? Я памятаю, яны нас баранілі. Нешта кажа, нам не Ну, падабаецца яны тое, што мы іх забіваем. скардзіліся, і я прыбраў адзін скоканаў. Цяпер яны трошкі далей. Вітанкі. Оп. Во, чуеце, рыкаюць, гэта паукі. Добра. Так, нешта Ну, такое звычайныя рачачыя павукі, вось гэтыя знакамітыя. знакаміты. Дед, трэба трошкі разгрэсці інвентар і паесці яшчэ трэба. У нас вечар, і у нас ні халеры полумі не гарыць. О, драўняна Але вуглі. гэта не праблема. Мне дровы я ёк, закіну. але што? Так. Ежа раз. Я думаю, нам трэба будзе здабыць лёд магу з'есці. А куды мне лёд падзець? Мне трэба будзе зрабіць... Лёд ён з гэта- часам разбураецца. Так, я бачу, што ён псуе. Ну, ён не псуецца, ён яшчэ за ўсё проста плавіцца. Псуецца, такі не свежы становіцца. Ну, Так, просто зелля у меня тут выросла. Где моя лопата? Мне тут рознага понаврастае, бескарысная. Я нагадваю, Я што зараз будзе зіма і будзе боляча. Так, будзе А, холодно. да мне ўжо і так это непросто. Так, а як? А чаму ў мяне не тыркаецца? У меня лопатка... не, пачакайце, гэта не лопатай робіцца? Вось Точно. матыга мне патрэбна. Ты развучыўся рабіць Так. сельскую гаспадарку. Так, па новай ўсё пачынаецца. Ўсё, мне і матыга то зламалася. Так. Вось так. Мне патрэбна матыга нова. Футаранін. А то менш. Так, я ўсё... Я ж гарадскі, мне гэта... Я ж травы не бачыў гадамі. Ну, тыпу... Так гарадскі наадварот мне падаецца траву бачыць часта, не? Не, так, ну, я ж на вуліцу не выходжу. Я ж абсолютно не ведаю, што як сусед працуе-то. Вітанкі ніндзя. Усім вітаначкі ў чаціку. Вітаначкі. Добрай раніцы. Шо у каго на сняданак, распавядайце. Таму што я сёння супер задаволены, я з ніндзя зрабіў сырнічкі. Так. Чыюсьці ежу скраў, выдатна. Так, у нас ноч. Ноч, значыць, можна паспаць.
Алексей Жбро так само городский. Ідея. Будзем аб'ядноўвацца ў гарадскую кааліцыю і спрабаваць ратаваць хутар, які мы хутчэй за ўсё завалім нахрен. Ну, так шоу можна зрабіць беларускае, завесці гарадскіх у вёску і кінуць, няхай не выжываюць. Ну, на выжыванне, У старой карацей. хаце. Як на закінутай выспе, карацей. Вось прыкладна тое ж самае, толькі гарадскі ў вёсцы. Насамрэч шыкоўна. Так. Так, каму зрабіць фрыкадэлік? Я яшчэ... О, Блін, сабакі рыкаюць. Сабакі рыкаюць. а божух, так, дзесь моя зброя. Я ж штосьці, колькі не ем, мне ўсё яшчэ патрэбна есці. Я думаў, ну, адзін раз паеў, ну, нармальна. Ну, 2 разы, Таму што 3, вось зараз я божух. зраблю ежу, вось зараз ідзі сюды. Угу. Вось зараз выскачыць ежа, яе еш, яна добра аднаўляе. Так я неяк моцна аднаўляюся, я вось літаральна за гэты вечар толькі пачаў там сабе з'еў, амаль поўная мне была, і зноў есці хочацца. Што за халера? Быццам бы хварэе персанаж. Ну, альбо гэта дэбаф за тое, што вы паміралі, альбо у цябе просто хуткі метабалізм. Ну, Альф такое просто сабе не высокі. падабаецца. Во, магчыма. Зусім ужо побач рыкаюць. Рыхтуйцеся. Ну зараз будзе раніца, будзе прасцей. О, бягуць. Бяжыць, О, божух, бяжыць, ужо бяжыць. Ён лядовы нейкі. Бяжым І да гэта павушка. Ау. зімовыя, дарэчы. Зімовыя, ну. Яны рэальна яны ледзяныя нейкія. Ау. Прэч. Лядовы ганчак. Ай! Зараз не хапала, каб я яшчэ загінуў. Перахапілі. Ну там ужо пачалося мяса, я бачу. Павучкі ратуйце. Таму што на гэтых пакладацца нельга абсалютна. Назваў нас так пагарліва. Ну, на гэтых. А што ж вы так хутка памёрлі? Таму што у нас дэбафы, у нас па 19 здароўя хутчэй за ўсё абодвух. Так, у меня 18 было. Я гэта, на мяне рыкнулі, я помер, я ж не такі трывалы. Чхнулі. Ну, Там карацей. Зіма зараз, прыгожа. О, зноўку шкілеты разбіваць, бачу. а божух, ну... Што вы думалі, ну ўжо Не-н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 е. ўсё? Не. Яны даелі маіх павучкоў, прыбеглі. А можна павучку? Павучкі ратуйце. Павучкі некаторы час аднаўляюцца. Яны зжэрлі нават кокан зжэрлі. Бон апетит. Я, карацей, стратэгічна бегаю па колу, але я не ведаю, ці вытрымаю я такую всю зіму. Не. Я вам сяброў вяду. Я вам сяброў вяду. Якіх? Дабегаўся. Трэба бегчы на нейкае балота, можа там хаця б іх пажруць гэтыя рапухі. Тентаклі. Альбо рапухі, альбо тентаклі. Зараз нават мяне з'едуць. Так. Мне падаецца, не было бы гэтай брамы, ну, налады з брамай, ой, як бы мы пакутвалі. Ну, в прынцыпе, яно і так непроста, але без брамы для адраджэння яно такое. Ой, ралі бягуць. Ну, карацей, план такі, бегаем да вясны, а потым яны знайдуць сабе іншую ежу. А потым прарастаем новым жыццём. О! Пчолкі накінуліся, пчолкі. Пчолкі, калі ласка, едзіце іх. Пчолкі загрызлі аднаго з тых самых. Во, карацей, яны агрэсіўна нападаюць на пчолак, і пчолкі іх адказ забіваюць. Опанькі, гэта што? Замарозіла. Чым? Ну, там ёсць сабачкі асаблівыя, якія замарожваюць. Вось тыя белыя, у іх ёсць абілка, яны могуць замарожваць. Ты божухна. У мяне ежа ў казане замёрзла.
А что, я вогнище не помогает, что? Ну, я не ведаю. Отчепіться. Отчепіться. Мне зброї-то нема. Щось у мене хп амаль що не засталося, зараз буде капець. Зараз буде яшчэ і ноч. Так. Я не ведаю, я А, гэта дзе веду там? сюда. Кажаны уратуйте. Прыйшла ваша чарга ратаваць нас. А дзе кажаны? Хто паеў? За мной. За мной лётаюць. Окей. Просто нават зброї-то нема. Дякую Богу, позабивав. Так, я зараз за своїми речами збігаю. О, нарешті. Зброю забрав. Закльонув шкода. Типу, яны моцныя, але і далёка не бясконцыя. Ну, вядома, баланс. Ага. Нарэшце на сваім месцы, дзе памёр. Ай! Я не знайшоў рапіру. Магчыма, яна зламалася. Таму што А, у адрозненне а, твоей может быть. секеры рэчы ламаюцца. Не-не-не, я і не карыстаўся так, каб яна зламалась, не. Мяне Так, просто забілі там. папрабаваць. Ты курва якая, ну, блохастая. Ну, А тут ніякую стрельбу не зрабіць, і пастку, я не ведаю, каб Тут яны... ау. Все Я паспрабаваў. духавое оружие, ёсць пэўны персанаж, у якога ёсць рагатка. Не благ было бы просто звычайную стрельбу. Не, стрэльб няма, але вось гэтая рагатка, яна лютая ў тым сэнсе, што ёю можна і выбуховыя каменьчыкі кідаць, і замарожваючыя, усялякай гэткай карацей. Асаблівая. Так, я зараз дапамагу. Я зараз усё зраблю, я зараз яго заб'ю. Давай паспрабуем. А ён збег. Не, навряд ці. Не, Не, реально не збег. ён вас па паху шукае. Я забіў. Толькі не таго. Угу. Не, я стал толькі з драбінамі умею рабіць. О! Мінус дед. Карацей, А, магічы, глядзі. План такі. Я бегу з табою, і цябе з'ядае гэтая хрень. Ты атрымліваеш дэбафы і пакутуеш так же сама, як і мы. Не, Отчепіться. я, здаецца, один раз уже паміраў. Я просто, мне падаецца, я літаральна... Першы раз помер, першы раз. Гэта праўда. За апошнюю хвіліну. Так. Курва, які ж ён паскудны. Нарэшце. Вы глядзіце, ну. Що? З першага раза ўвогуле. Так, пачакай-ка, гэта не мае рэчы. Так, гэта мае. Так, гэта твоя камізэлька, гэта твоя дзіда, забірай гэта ўсё. Не ведаю, гэта гуана будзе маё. А дзе? Вось, вось гэта мае рэчы. Так. Як тут яно было вось так. Так. Так, трэба заняцца вытворчасцю шпрыцоў, бо ну зусім няма здароўя ніякага. Ну так, біцца абсалютна немагчыма. Сколько шкелетов навокал. Ох, слухайте, на крафте зараз назбирать косток будет супер просто. Потому что раней, коли звычайно гуляешь, трэба за рештками косток ісці аж у пустэчу, знайсці кагосьці памёрлага і здабыць. Мы планавалі, мы так і планавалі, мы спецыяльна гэта рабілі. Тактика. Адна з механікаў каапу. Так. Гэта было прадуманае дзеянне. І, дарэчы, трошки дропнулася з гэтых сабакаў клыкоў. Так зараз можна будзе паглядзець і штосьці, які-небудзь рамонтны набор зрабіць. Смачна есці. Дзякуй. Я себе так само зраблю. Чым бы заняцца? Узімку ж нічога не расце, так?
ну, типу, бессенсоўна садіць там. Не, яно расце, але павольна, здаецца. Але ўсё ж таки расце. Кавун нават, ух ты, божух, на. Паговорым з бульбай. Выдатна. Чё, я нават не памёр аніводнага разу. Та ты просто нас скарміў. Усім. Мгм. Ён і павукам нас карміў, і вось гэта... Як ты думаеш, адкуль гэтыя ваўкі прыйшлі, м? Ну так смачненькие, что тут поробишь? Баклажанчик. Не чапай. А забудки, Так, блин, я не ваўкі ведаю, у меня трэба нейкі на рамонт. кветкі вырастаюць час ад часу, просто яны нейкія бескарысныя. О, у нас есть ресурсов на ровно один ремонтный набор. Когда же Ремонтный забили набор моих потребно, помощников? Вітаю, ВРВ Геймінг. Вітаю, молодь. Вітаю, Дед Максим, тебе покликали, тут кажуть, молодь кличуть. О. Так. Сюди. Мне бородатый паук, я уже не молодь. Краху не той чат, мабуть, вирве. Да не, подойди, стой. Так. Я шоковала Що у нас тут вечір хутко буде, Є же. треба посікче дрова. Молодец. Так. Так. А дзе гэтыя хрэнькі, каб мне хоць штосьці зрабіць? О, не тое. А что ты хочешь зарабить? Я... Что? Не, я со своим пауком размовляю. Что ты хочешь зарабить? Не, все нормально, мне рыдлёўка скончылася. Оп, рыдлёвачка. Так, 12 косток и все хлопцов. Мы здабытчыкі. Потім збереш собі гэтага мегатрона ці когось. Пам'ятаєте, у рейнджера був такий? Голема. Ці Костка. галема, так. Так, бачу, джалы у нас лежать тут. 4 наборы шестернёў, гэта выдатна. Што нам трэба на халадзільнік, дайце пагляджу. Мне падаецца, нам яшчэ куфар патрэбны. Вядома, куфараў трэба не проста шмат, іх трэба бясконцасць. Вось Оу, у апошні раз, Ну, калі мы бойкі ў мяне вельмі цікава выглядаюць. Я тебе заб'ю зараз. Можа 30. Да боже, на вы зноў памёрлі. У нас тут чарга на аднаўленне. Хто апошні? Ну, Хто займаў я за- чаргу? Я за вами буду. Чекай, дайте мне гэтую рапіру, ці што гэта. А, мяне забіла гэтая плоскасць, тому што я быў без броніка, вось чаму. Не, Ты... Оп. Я можу броніка Ой, пану реально, капелюш. потому что луха нейкая. Капелюш немає. Тут карацей складана, тут у нас усе рэчы пераблыталіся. Ну, мае не пераблыталіся. У вас спіны белыя. Дарэчы так, Гомзік, вітаначкі. Вітаю. Спіны халера белыя. Ну, я калі апошні раз правяраў, то так і было. Хутчэй за ўсё, таму што сёння ў нас першае. У стужцы ў навінах будзе шмат добрых навін. Каб потым мы дазналіся, што гэта быў жарт, і яшчэ больш расчараваліся. Не, ну гэта кепскі жарт. Так нельга. Калі навіны то і добрыя, то павінныя быць ужо рэалістычныя нейкія. Попросите Магильчика научить вас лутаться на клавиши, а не на кнопки мыши. Хлопцы, можна заціскаць прабел, і ён аўтаматычна ўсё робіць, у тым ліку падымае з зямлі ўсе рэчы. На другі інструмент. А я ведаў.
Я просто не хотел. Я ведал только про F. Натискаешь F, и ты А- Боже, на атакуешь. яшчэ шкілет. На F атаковать? О, то я так само это ведал. Я мышкой тыркал каждый раз. Не, на это трэба асцярожна тыркаць, таму што ты гэткім чынам атакуеш усіх. То бок калі побач акажацца дзед, яму таксама прылеціць. А, так и у нас ПВП же не Фары включено. ёсць. Вядома, ёсць. Так, Не, не ёсць, повинен, я ёсць. ПВП отключал. Ну, я такой Спробуй. зараз F натискаю, нічого, все добре. А, то гэтак не цікава. Нормалёво. Що Мне за пасуе. лухта? А калі скончивается зима? Калі скончыцца зіма, Дзесьці калі вясна прыйдзе, вось тады скончыцца зіма. Разобрался, все, дякую вялікі. Вось калі заўважыш, снег пачынае знікаць, калі прыляцяць Я ж птушкі. кажу, я гарадскі, мне гэта мудрасць. Для цябе тады, калі батарэя халодная становіцца, то А, во, не, дакладна, не, ну гэта... весна. Як на вёсцы вызначаюць, ці можна ўжо саджаць бульбу. Мгм. Ну, По батареі? Вось калі ты ты А, ну. ходзіш у поле, садзішся голай дупай на зямлю, калі не холодна, тады ўжо можна саджаць. Блин, складана нешта. цікавая тактика. Ну гэта працуе насамрэч. Калі не прымерз, можна сяду Ну, саджаць. народная мудрасць гэта вам не гэта. Усё І не сур'ёзна. тое, і не гэта, ну, мы ведаем. Так, куды вашыя косткі скласці? Ўжо Куфар Ужо трэба на асобны. два стакан костак ёсць фактычна. Ну, У мяне яшчэ ляжаць, мне няма куды пакласці, по-моему. А, не, я уже ўсё склаў. а мы ж, Так. слухайце, не знаходзілі з вамі гэтых валоў. Якія Ну, тут так. жывуць, правда? Там пасму трэба ж збіраць з іх нейкі. Да наступнай зімы абавязкова іх трэба знайсці, таму што з іх поўсці шэрсці робяцца файныя вопраткі. Мгм. Без гэтага літаральна аніяк. Іх забіваць не абавязкова, папярэджваю адразу. Ну, я ведаю. Трымайце Ну добра, свае шпагі. зразумеў, пабліжу каля іх націскаем F, так? У нагавіцах шпагі гэта не пра валоў, мне падаецца. Гэта пра іншых. Гусары, трымайце свае шпагі ў нагавіцах. Так. Блин, з таким кароткім днём нават ісці кудысьці асабліва і сэнсу няма. Дык у гэтым сэнсе зімы табе утульная на базе, ты займаешься чымсьці невялічкім, грэйся. А летом распавядзі, калі ласачка, што будзе? Мне падаецца, што А там летом таксама будзе будзе. спёка, летом будзе спёка. Летом мы будзем бегаць зноў ж такі па базе і тушыць пажары. Таму што ад спёкі будзе ўсё загарацца і будзе капец. Што за мясціны дзікунскія? Ну, такія вось экстрэмальныя рышпільчыкі. Так, дзе ў нас ёсць на мапе? Слухайце, а у нас там ежа быць нейкая ёсць, а то у мяне толькі кавалак мяса адзін. Лета, зіма по 15. Ну, насамрэч там можна рэгуляваць. Тэарэтычна ў наладах можна паставіць, што зіму, што лета адсутнічае і будзе чыста вясна і восень. Хлопцы, ведаеце што? Там? А я вам зараз зноўку маманта прыцягну. О. Мамонта, я зараз зразумеў. Халера. Я зразумеў, што ў мяне каменьчык дзесьці выпаў, цёплы мой. І застаўся. Я далёка адбег ад базы. Эфраліфу. Не. Скрымера і добрага чалавека. Всё, Рамон. Ну так. Я толькі такі, я замярзаю, такі, а дзе мой каменьчык? А можа быць, ён, дарэчы, ахаладзіўся і помер? Не, Можа ён быць. калі ахаладжаецца, ён разбураецца на 12%. То бок ён не цалкам знікае.
кожны раз, калі гэты каменьчык ахалоджваецца да шэрага стану, ён разбураецца на 12%. Калі яго не даводзіць да гэткага стану, то ён можа быць бясконцы. Так, не пашчасціла. Вітаю, Юджин. Вітаночка. Не знайшоў маманта. Так. Вітанкі, А, вітанкі всім. справа ў тым, што мае рэчы так далёка, што я нават не ўпэўнены, як мне іх атрымаць. Так, а дзе мой тады каменьчык? Дзесьці, дзе ты памёр? Ну вось добрае пытанне. Я шмат дзе памёр. Праверце, Магчыма, ваш- зараз у дзеда Максіма 2 каменьчыка. Не. А, не, о, я на зямлю выкінуў просто. Всё, ён на зямлі быў. Зараз я нагрэю гэты цеплавы камень, і ён, дарэчы, на 12% ўсё ж такі гэта... Я просто думаў, што калі ты заплечнік кладзеш на зямлю, то он, типу, не пусты становіцца, ну, вызваляецца карацей ад рэчаў. Я зараз вельмі хуценька спрабую збегаць туды назад. Ай-яй-яй. Пагрызлі, усялякія грызлі. Так, знайсці свае рэчы. Знайсці свае рэчы. Яшчэ чысці косткі, божухна. Так, трэба пагрэцца. І павячэраць. Закінем туды кавалак мяса, морквіну, А вось О, нічого значыць, тобі не трэба? грыбочкі яны небяспечныя, імі можна снедаць, але яны Так, дэбафаюць асторожна. нейкім чынам. Асцярожней з грыбочкамі, хлопцы, і ў жыцці, і ў гульні. Добрая рэкамендацыя. Ад досвідчанага. Ну, Так. Нормалёва. а вось і я. Гомзік, Ты яшчэ вітаночка. жывы? Так, я не цудом. Вітанкі паватата, вітанкі. Ой, ну. Пачакай, як цябе чытаць? Ужо колькі раз бачыў гэты нік, але не... Што яшчэ раз? Ты даўно збіраў ураджай, а то я бачу, тут і морква вырасла. Я так, я вельмі заняты быў паміраннем. Дужа важны занятак у гэтай гульні. Угу. Это вам не гэта. Так, мне трэба, каб у нас быў гной, каб гэты гной потым выкарыстоўваць на шпрыцы. Пялёсткі Там, хутка здаецца, да згніюць. халеры. Так, пялёсткі хутка згніюць, то бок з'явіцца. Добра. Ралі фотабезер не патрэбна ці не? Ну так-то так. Агулам патрэбна. У куфура 13 маецца. Так, у мяне 11 ёсць, так што калі што я там. Скажыце, калі ласка, у каго футра, у каго шуба, колькі адсоткаў засталося? 84 ветраная камізэлька. У мяне няма такога, у мяне ёсць заплечнік. Значыцца, яшчэ рамантавацца не трэба. Калі што, я скрафціў рамонтны набор, можна вопратку будзе рамантаваць. Так, гэта у мяне што? Гэта бразготка павучыная. Гэта не трэба насамрэч зараз. Нам тут дасведчаныя людзі раяць азімыя саджаць. Могілка А, шмат, могілка мгм. тут да халеры. Ай-ай-ай-ай. А зімы... Я насамрэч, я бачу зерні, я тыркаю зямлю, яно вырастае. Вось такая прыкладна стратэгія фермерская моя. Тыпова гарадскі, ну. Ну, так. Дажджом паліе. Залатым. Каб угнаенне аўтаматычна. Ты гэта сюды, дзе ў мне яшчэ якія прылады ёсць. Там глядзіце Цыклу справа. цягаю. Не, галіцца не трэба. Гэта ёсць. Гэта ёсць. Наргана слушна падкрэсліла. Магільшчыку вельмі з намі падабаецца гуляць. Пахаванне. Ну так, ну так.
Кожны Та. халера дзень, адно і тое ж. Зноўку нябожчык. Так, куды тут можна будзе пайсці? Вось туды я яшчэ не хадзіў. І сюды можна будзе завітаць. Узімку насамрэч ладзіць экспедыцыя такое сабе, але я паспрабую трошкі. Ну тут треба ще 4 дні протриматися, буде весна падається. Там заживем. Заживем. Не заживіце, таму што ўвесну будуць свае першпілы. Окей. Весну будзе весела. Треба крафтити наступний молот. Ну так, літаральна. Это без жартаў. Магільшык насамрэч кажа, што ўзімку ну нельга нармальна ладзіць экспедыцыі, таму што ён ад нас адысці далёка не можа, таму што могілкі тут бясконца з'яўляюцца. Прыйду на Слухай, базу, а тут усё Ну. ў шкілетах. А, я думаю, што гэта ў мяне мапа круціцца. Мне, оказывается, мабыць, і глузд паехаў, не? Паціху. Альбо ты націснуў не тую кнопачку. Не, вось я зараз цэнтр экрана, у мяне добра ўсё, а па вакол гэтага цэнтра. Ну так, глядзі, Кружляе. карацей, дзе ў сябе там намаляваны мозг, правару Так. версія, колькі там чырвонага, а колькі нармалёвага. Ну там 51 піша. Ну, гэта не шмат. Калі прыйдзе вечар, Кветак жа ж схавайся, паспі. я Спачатку трэба дапамагаю. паесці, каб ва сне не памерці з голаду, і потым паспаць. Паспаць таксама дапамагае аднавіць здароўе, шаноўнае гаспадарства. Яшчэ адна парада, якая працуе і ў гульні, і ў жыцці. Блин, трэба паспрабаваць. Крутая ідэя, мне падаецца. Ці ежа Радыё. знайсці? Ежа сацыяльны канструкт. Ну навінамі я не буду сілкавацца. Дзеда плюшчыць пачало. Ну, Ох, деда. Так. Жабкі спяць, а не адна бегае. паспаць заўсёды аргана, кажа, дапамагае. Я памятаю, такая прыказка была, што калі нешта хочацца вельмі карціць зрабіць, проста ляж паспі, ўсё пройдзе. Калі хочаш абасрацца, ляж паспі. І ўсё пройдзе. О, я, дарэчы, знайшоў гандляра. Гандляр вандроўны, шо ў цябе ёсць? Гандляры. Тут гандляры яшчэ ёсць. Хто тут жыве? Ну тут Я ёсць памятаю. літаральна жэўжык, які прыкідваецца зубром, то бок ён апрануты Мгм. вось у гэткі строй, так бы мовіць. І ў яго можна ўсялякае набываць трошкі. Што Ляснуты? я знайшоў парсючкоў? Я, здаецца, знайшоў вёску парсючкоў. Ага. А нейкі сэнс у забудках вось гэтых ёсць ці не? А мне падаецца, гэта зелле. Ну просто Ні. зараз мне просто бясконца на ферме большасць таго, што я вырошчваю, гэта насамрэч пустазелле рознае, тыпу вось забудкі і вось такога. Яно ж не патрэбна ні для чаго, не? Усё можна ў штосьці ператварыць, усё дзесьці спатрэбіцца насамрэч. Ага. Таму не выкідай, не выкідай. Ну, закіну ў куфар. Хрен з ім самі разбярэцеся. Я вырасціў, так. вашая праблема цяпер. Так, ежу. Так, Хто мяне пакорміць? Ёсць такая праблема, я-то фермер, але ежы няма. Я шчыра, я сам я галодны фермер у мяне. Я такі сабе. Трэба ведзець пра гатунак фермерства ў нашай гульні. А вы думалі, гарадскога пасадзілі на фермерства? Ну, я сам пасадзіўся, мне проста весела, але эфектыўнасць такая сабе. Так, ну трэба кагосьці забіваць у такім выпадку, трэба, каб мяса было ці штосьці падобнае. Ну, вось гэта ўжо 15. вясковыя думкі. Трэба кагосьці забіць. Трэба закалоць парсючка. О, я, дарэчы, знайшоў гэтых самых зуброў. Далёка дзе на поўдні? На поўдне
Яны, дарэчы, размнажаюцца тут така на поўдні захадзе. Паўднёвы захад, добра. Добра, зразумеў. Блін, Ну, ноч я ужо зараз амаль. памру ад голаду. Тэарэтычна можна сюды пакрысе пераносіць базу, таму што тут вас будуць парсючкі бараніць. Мгм. Яны відавочна будуць супраць мяне, таму што я павук, але вас яны будуць бараніць, калі вы іх будзеце карміць. І можна будзе ад вось гэтых сабакаў хавацца сярод зуброў, зубры таксама будуць бараніць. Пять. Мне трошкі камушак разбурыўся. А ты як там уначы будзеш выжываць? А я сабе паставіў вогнішча. Ніф-ніф, наф-наф-нуф-нуф. Прыблізна. І, дарэчы, ніф-ніфа я амаль што забіў, але вырашыў не дабіваць. А я думаў, гэта пра нас траіх. ягоную сраку. Я реально подумаў, гэта пра нас траіх. Вы там як жывыя? Ну як так? А толькі мы з голоду памром. Ну, калі вы дажывеце да майго прыходу, я вам прынясу ягады морквы. Не, 1, Не. 0. Да. Не дачакаўся. Голад. Халера не падрыхтаваная да жыцця. Так, ну я Раф-раф. пачакаю, пакуль я не буду аднаўляцца, бо гэта гублены час, мне падаецца. Зімовыя ночы доўгія. А мне трэба ўзгадаць, навошта мне былі парсюковыя сракі. Што я хацеў зрабіць? Што можна зрабіць? Я думаю, кумпяка можна павесіць, калі печка ёсць. Я збіраўся, мабыць, нейкую вопратку Где-то ну, прывід барадаты. Ну, адрасціў сабе. Свінячая срака на гэтую, на вопратку. Ну, яно падпісана як свіная скура, але тут вось кавалак скуры з хвастом, то бок гэта свінячая срака насамрэч. Вопратка са скуры свіняча, цікава. А што гэта ўвогуле можа быць? Я ўзгадаў. Я хацеў падрыхтавацца да вясны. І у мяне, дарэчы, ўсё ёсць, каб бяспечна па вясне бегаць і з вас ржэкаць. Пачынаецца. Усё неабходнае маю. У мяне з таго, што паесць, ёсць толькі насенне. Ну так жары. Можна Яго ж таксама можна жарці. Там такая сабе эфектыўнасць. жывеш. Мне падаецца, самая лепшая стратэгія ў дзеда Максіма. Вось ён зараз не мае ніякай праблемы. Ну. Гэтаму, слухай, ведьму нават адганяць магу у такім стане. Карацей, трэба будзе зладзіць, хлопцы, міграцыю. Я вас адвяду да гэтых зуброў. Тут будзе і бяспечна, тут і больш зручная мясцовасць насамрэч. Толькі што адараджацца трэба будзе трошкі даўжэй бегаць. Ну, разумееш, трошкі. У нас гэта, мы паміраем літаральна каля брамы, з'яўляемся і зноў паміраем. Ну, тыпу, у нас такая стратэгія. Ну, але насамрэч тут ёсць алтар свінячы, то бок тут таксама можна адраджацца. Просто я не памятаю, ён будзе бясконцы на гэтым узроўні складанасці, ці ён разбурыцца праз пэўны час. Ну, паглядзім. Добра, дзень, і нам патрэбна ўжо пераязджаць, так? Тут просто, разумееш, тут раслінкі мае, Да хаты? мае тут агароты, Там вось ужо гэта будзе ўсё. бегаць. Я ж агарод не перанясу ніяк. Толькі Чого новы новы калі зраблю. зробіш? Так, пайду ваяваць. Знайду кагосьці. Ты казаў пінгвінаў не чапаць. Так, Было такое. таму што іх шмат, яны стрыгерацца адразу ўсе і адарвуць табе сраку. Ён просто прадузяты да пінгвінаў, вось і ўсё. І гэта таксама. Так, трусаў я не злаўлю, бо няма ў мяне гэтай. Там, магчыма, ў пастку патрапіўся які. А дзе гэтыя пасткі мы ставілі?
У полі была. На шпрыцы не хапае ресурсаў, так, не хапае. Можа быць, не ведаю. Няма Павуки жала. ратуйте меня от свиней. Павуки. І на алтары с ім будем адражацца. Усё будем рабіць, мы прям... Тут усё адэкватна, ну што, нормально. Так. Цікава, дзе ты, где там на поўначы гэта знайшоў? На поўдні. Халера з'еў. Так, трэба пахадзіць, пашукаць што-небудзь. Адраджацца на свіначым алтары, ну а так, здаецца ж. Здаецца, гэта свінячыя алтары менавіта. І, дарэчы, тут ёсць павукі коканы, то бок і мне тут будзе чым заняцца. Карацей, мне гэтае месца падабаецца. А значыць, і хлапцам спадабаецца. Я так не ўпэўнены. Опа, крата сабе знайшоў. Смачна есці. Краты нам, магчыма, спатрэбіцца дзесьці ў будучым. Яны патрэбныя, каб зрабіць шалому пячорны, які свеціць. Так. Ой, это осторожно, это лухта, это чапаць не след. Ой. Кепска, трэба бегчы. Парсючком адрадзіцца, а ўсе, дарэчы, не памятаюць, ці ёсць гэткі персанаж парсюковы, здаецца, няма. Тут шмат усялякага дзіўнага ёсць, нават літаральна ёсць чалавека-рыб лаўкрафтаўскі. А вось парсючкоў, здаецца, няма. Блин, А не паспеў гэта ж крыху. можна механік. Мінус Ралев. А як ты памёр? А, голод. Ну, там написано. Я літаральна каля казана, які накладываў ежу, помер. Слухай, у жыцці так не рабі. Я паспрабую. Вучысь як дрэнна. Да блин, отчепитеся. Отчепитеся. Приготуешь з вами ежи. Я мяне таксама забілі Кажа ліск. Божухна. Ты ўпэўнены, што нам трохі далей бегаць, гэта нармальна будзе? Не, так я ж кажу, там ёсць алтар, на які можна адраджацца. Просто што я не ўпэўнены, што ён шматразовы, так бы мовіць. Все, усіх забіў. Жывіце, хлопцы. А я посплю. Божухна, на экране 4 шкелеты. Адышоў на ноч, літаральна. Нельга пакінуць увогуле. Нясі карта да прытулку ў Аўстраліі, зразумеў. Дзе Аўстралія, у які бок? Аўстралія тут паўсюль, вы шо, не зразумелі? Вось чаму такая праблема. Аўстраліі. Я-то думаў. Так, мне таксама трэба трошки ежы зладзіць. Вітаначкі. Салатынікі самародак падабраў, гэта хутчэй за ўсё тваё было. Дзед Максим. Што яшчэ раз? Золоты самародак нейкі знайшоў, я хутчэй за ўсё твой быў, бо мне такога не было. Золото у нас да Какая халеры, розніца? конечно. Хай будзе. Яно не надта спажыўнае, калі што. Блин. А хочется поесть-то. Не наясіся. Так, трэба здабыць мяска. У каго ёсць якое мяска? Кажыце, хлопцы. Ну, у мяне ёсць, але я гэта кратоў выкапаў сам сабе. Закінь у казан, я туды дадам... Уже поздно, я уже прям готую фрикадельки, яны ўжо в У працэсе. мяне 2 мяска ёсць. Калі што, можете рэальна гэтыя фрикаделькі з'есці, у мяне адныя пра запас ёсць яшчэ. Выдатна. Не адмоўлюся. Дарэчы, вось гэтае крыло, гэта таксама ежа, дзед. Я ведаю, я яго смажу.
Просто ты ты готуєш, я так не розумію, коли потрапив. готуєш. Ну ты яго просто паклаў каля вогнішча і не засмажыў. Ну, я спецыяльна, каб ты мог прыгатаваць нешта. Бо ў Окей. мяне апроч гэта кажанага крыла нічога не было. Гэта амаль ж такі всі. Трымайся. Ось бачыш фрыкадэлькі. Капай. Дзякую велічэзна. Пераедзем абавязкова яшчэ пару куфараў патрэбна, бо ўжо прям не змяшчаецца. Ну Так, так, куфар. трэба ўсё зараз. Мы відавочна будзем ладзіць не за адзін раз пераезд. Усё, што ў нас тут ёсць, трэба будзе перанесці. Плюс трэба будзе разбурыць тое, што стаіць, каб атрымаць частку рэсурсаў. А мае сэнс мець два лагеры, каб ён, ну, тыпу, адзін закінуты быў проста як Ну, закінуты? тэарэтычна можна, у тым сэнсе, што ось калі вы вырашыце адрадзіцца на браме, каб тут была інфраструктура, каб паспаць, каб паесці, вось гэта ўсё. Таксама можна. Ну, просто ёсць верагоднасць, што той алтар ён доўга не вытрымае, і нам прыйдзецца зноў сюды вяртацца, так і пераезд дзіўны атрымаецца. Тады разбураць не будзем. Калі ён дакладна будзе трывалы, то можам падразабраць, а так, па сутнасці, я прапаную другую базу просто пабудаваць там. Ну, Адзіным, можа, куфараў тут 4 штукі не патрэбна, калі тут туды адправімся, то бок можна пару разабраць. 4 штукі гэта не шмат. А, ну окей. Калі разбудоўвацца, то куфараў 30 гэта ізі, гэта нават. Шаленства гэта, вось як я кажу. Так, нам трэба ўзяць каменьчыкі. Ёсць у нас каменьчыкі, каб адразу там дзесьці пабудаваць вогнішча. Всё. А куды вы пабеглі? Дзе вы там? Я тут гэта з ежай размаўляю. Вы паеўшыя? Я так, я паеўшы. І нават цёплы. Карацей, можна нам прост зараз паспрабаваць вас завесці туды. Пойдзем? Давай. Толькі Так, трэба ўзяць... Зараз я хутенька дайце з ежай даразмаўлю. Даразмаўляю? Шайся. Не праблема. Вітанкі. Так, я тут. Извини, у меня звонок. Закрывай. Все, бяжым. Я яшчэ гатовы. дзеды Так. чакаем. Чакай. А, я хацеў сабе зрабіць жа шусь гэтую халеру. Так, я зноўку тут. Все, пабеглі. Деда не губляем, дзе там дед. Бегу. Зайцатрусаў не чапайце, яны для вас занадта хуткія. Ну, Пінгвінаў таксама не чапайце. Пчол таксама не чапайце. Каго чапаць можна? Вам сраку адарваць. опа. Гэта калі што тэлепорт, асцярожней яго не чапай. Добра. Я зразумеў, нічога не чапае. Можна чапаць толькі моркву. Вось гэта асабліва не чапайце, калі вам здаецца, што гэта оружие, гэта няправда. Вы потым з гэтым пазнаёміцеся, я на гэта пагляджу. Вось тут жывуць жабкі. Пэўнены мы, што можна давяраць павуку, выбару у нас няма. Мы разлічваем на тое, што павук таксама жыць жадае. Доўга яшчэ бегчы, бо мне ўжо халадно. Вось зараз тутака жывуць парсючкі. Калі я адразу за паходню імі- руку возьму. Нічога не будзе. Во-во-во, парсючык бяжыць. Ведь? А ён прыязны? вось. Ён толькі на мяне таргірыцца, таму што я монстр. Ага. Эх, Мінус дзед Максим. А ты замёрз? Так. Ты без каменчыка быў. Я так разумею, каменьчыка. так? Так.
У мяне каменчик яшчэ трымаецца крыху. Окей. Зараз раблю вогнішча. Не халеры ты забраўся. Я просто, ну, типу, ацаніў, на колькі далёка ты экспедыцыю сваю рабіў. Ну, экспедыцыі тут трэба ладзіць літаральна па ўсяму Рудзі кантыненту. вітанкі. Рудзі кажа, што з намі хоча. А, ну, давай, долучаюся. Далучайся, тут ж можна на гарачую далучыцца ў любы момант. Яшчэ адзін барадаты будзе. Адзінае, што Рудзі трэба ў Discord дадаць гэта. Не, не хоча. Не хочу, не хоча ён. Вось такі, зноў не запыталі, не хачу. Зразумела, зразумела. Ну, гэта ж Twitch, гэта ж патрэбныя скандалы, інтрыгі усялякае, каб быў варушняк. Так, і адразу тут так ўжо можна будаваць, я думаю, інфраструктурнае усялякае. Покнем. Тут будзе зручна, я буду трымацца трошкі далей, каб парсючкі мяне не гэта самае не У задзёрнулі. нас чарвяточына літаральна каля базы ёсць да гэтага месца. А ты ўпэўнены, што яна вядзе ў туды? Так, я туды і назад заскокнуў. І вось я вярнуўся. Так выдатна. Тады Літаральна гэта у нас тэлепорт ёсць там тэлепорт на базу. Калі ад нашай базы арыгінальнай пайсці вось да палей гэтых на захад, паўднёвы захад трохі, там ёсць чарвяточына бліжэйшая, прям яна вельмі блізка. Вось яе скокнуць, і яна прыводзіць прям вось тут. Типу вось каля... Гэта супер выдатнае месца я вам знайшоў. Ну, у нас тэлепорт паміж двума базамі. Кажуць, а ці можна давяраць павуку? Ось гэта вось. Можна. Можа, і можна. А магільшчыку не. А што гэта? Ладно. Рудзі быў бы у нас за эканомку. Во, Рудзі рэальна, ён майстар па будаванню хутара, ён бы рэальна нам карысныя парады даў бы. Ну, Кажа, што ў яго нават былі, а ты нема там вось. Не хачу. Просто з прынцыпу, што не паклікалі, то пакрыўдзіўся. Натуральна беларуская рыса такая, ведаеце. Не, там можа і не трэба было. так. Зараз, карацей, трэба будзе забраць дзеда, каб яго тэлепартануць сюды. А ты тут тады пакрысе будуй куфары, вось гэта вось усё. Так, я зараз я тут Народ адбудуюся. Я нават, можа быць, памятаю, што тут тыркаць-то. Разбяруся па дарозе. А то куфар вы-то самастойна ўсе нарабілі. Так. Тут больше ягодки ёсць. І гэта самае, парсючкі моркву вырошчваюць. Вось тая морква, якой я вас гадаваў, гэта я ў парсюкоў стырыў. А фактычна як калхознае поле. Толькі што замест кукурузы морква. Я не бачыў, а дзе куфары ўвогуле? Дзе робіцца? Так, так, так. Намаляваны куфарчык. А, вось ён, захоўванне рэчаў, вось ён ўжо. Знайшоў. А для яго патрэбны навуковы апарат. А для навуковага апарату патрэбна... Восем стаіць, я ўжо паставіў. А, ты ўжо паставіў. Я проста вельмі заняты тым, што адбіваюся ад гэтых лапак. Дык нічога, яны вось да мяне зараз, калі будуць даходзіць, іх будзе адкідаць. Дошки патрэбны. Божух, як усё складана. Так. Гэтага патрэбны дошки. А дошки патрэбна... Дзе робіцца, дзе перапрацоўка? Збярвенне. Я то разумею, што збярвенне. Я шукаю менюшку, у якой яно будзе гэта. Дыямант. Ага, перапрацавана вось на матэрыяла. Вось на первяну.
Божуха, Добра. що тут робиться? Берем Хто тут секеру. помер? А, гэта хутчэй за ўсё дзед Максим і памёр. Так, это каля яго цела там чарвяточына ёсць. Так. Деда, ты зараз дзе? А, на месцы, на баскі. Зараз я цябе забяру. Беру себе всякие речі. Ух ты, полетел. Еу. Так пойдзем забярэш свае рэчы. Куды? Давай, едем. Ідзем Я не сюды. змерзну? Без камзельки. Не, не паспееш. Тут тэлепорт аж занадта зручны. Неяк не сур'ёзна. Вось сюды скокай. Захацеў бы, Ну, не там знайшоў є. бы. Так. Эть, Там дзесьці побач усе твае рэчы. тут просто зусім восіну. Так. Хлопцы наверсе. Так, що нам трэба будзе пераносіць? Насамрэч усё трэба пераносіць. Так, сюди. Куфар. Гэта не патрэбна. Ваши косткі божухнай 500 тысячах. Ерсі ўжо патрэбна. А що трэба для халадзільніка? Ну так-то холодильник зараз паўсюды. Ну А тут так. побач, дзе ёсць пасткі паставіць, не? Ну, дзе ты бачыш зайцатрусаў, там можна ставіць пасткі. У іх таксама могуць трапляць птушкі. То бок фактычна паўсюль можна ставіць. Калі мы кажам пра Ежа. птушак. Так, добра, давай паспрабуем. Тое. Тут такого. Так, секера у мяне ю. Холодильник можна паставіць наўпрост зараз. У нас усё ёсць для гэтага. Тут самае важнае, што нам паставіць патрэбна, гэта казан, насамрэч. Прям. Вядома. Для гэтага трэба вуголле. То бок. А, у нас ёсць. У нас вуголле. ёсць. Не паліце лес, калі ласка, не паліце лес. У нас ёсць вуголле. О, зараз все тут позбираем. Лес посячом. Я дрова раптом що перенес. То може не треба тобі сеять чи нічого? Ну, може бути. Я гэта. Палёны просто. По-новому узгадываю, як у гульню гулять. Вітанки, перенесі вітанки ад ніндзі і блахастага. Вітанки. Блахасты. Так знайшлі біфлов. Хлопцы ўжо ў Так. бяспецы. Ой, где ты подобрал? Так. А я зараз старую базу грабую. Ресурсы ж трэба перанесці. Пераезд, дарэчы, на паўкантынента. Вітанки ад арыганы. Слухайце, такі натуральна постапакаліптычны краявід у тым сэнсе, што закінутая база без нікога і толькі шкілеты валяюцца. Ральф, я у другі куфар складаю все, що гніє. Все, що Мгм. придатне для обновлення в этом галі. Тут туди можеш мяне і пакласти. Так. Карацей, это ж тут, ферму по новой пачынаць усё патрэбна. Боже. Вядома. Давайте мінімальна пераезжаем. Ну, насамрэч, сэнс менавіта ў тым, каб адразу знайсці нейкае месца і адразу там стаць. Просто што нам на пачатку трэба было застацца каля брамы. Ну, яно было карысна, я так скажу. Мы бы доўга не працягнулі без яе.
Оу. Ежа. Так. Терміново щось Добре. з'їсти. Зновку не сочиш. за Ну, своїм я здоров'ям. занятий був. Ніколі так не рабіце. Рабіце перапынкі, нават калі вам здаецца, што вам не хочацца есці. Жыццёвыя парады працягваюцца. Угу. Так. Ты казан не рабіў яшчэ? Я не. Значыць, зараз я прынясу вам і казан таксама. Кремній і дошки потрібні. Ну, дошки ладно, дошки легко зробити, а кремній. Так-то просто не зробиш. На казан? Не, не на казан, я тут фермерство спробую підняти. А, кремнію я прынясу, у мяне ёсць запас. Плюс некаторая колькасць, здаецца, засталася ў куфарах. Так, там було. Так, да халеры. Так, ёсць на казан, ёсць на холодильник. А, гірсы. Казалі, гуль не вучить благому. Ну так. Не поїв, помер. Ось чому гульнян мені навучить зараз. Ну, файная гульня. Ну. Усе б гульні так працавалі. Так, що я хотів? А, гірсы. Гірсы, одна штука. Advanced Technology. Холера, гірси. Так, одне гірси. Ось так зробимо. Давай, Соненька, виходь. Соненька, соціальний конструкт. А. Ежа свіла, а так смачней. Вы ж ведаеце, ёсць сыр, цвілы. То ж самае. Норовицу. Ралифик эксгибиционист без ноговицы. Ну, да, гэта было. Ну, каб свіжо було, ну, мне там. Асабліва ўзімку. Музыкально дзин-дзин-дзин. Оу. Я же прям зусім нема, правильно? Нема. Зараз я Ось гэта трошки з'їм. принесу. Пялёсткі з'ем. Не дапамагло. Помрите там, калі ласка, я ўжо хутка буду. О, Допомогло. посрали. Там, до речі, Аня. зліва каля баски я бачив куст з гэтым. З ягодами. Арагорн без штанов ходил? У сэнсі без штанов ходил. Ну, Як класічний Арагорн. на вигляд. Я дзесьці бачыў гэты варыянт яго, дзе ён фактычна ў спадніцы. Так, на базе нікога, усе памерлі. Чаму гэта памерлі? Не. Помер я. Там без пытанняў. Ставим казан. Ставим холодос. Побач з казаном. О, чуєте? Чуєте? Ну што Улюбленные гуки. Это наши улюбленные гуки, это побач собаки. А боже, Іх треба цягнуць да... До зубров Спільно. треба так. А, до Ось зубровля. вони тут побач. Зубри, пінгвіни, усе яны нам дапаможуць. Так. З'їжджаю ўсё яшчэ нешта напруга. Подвяжи до мяне, у мяне ёсць трошки. Каб не Зараз памерці, я каб хопіць, я мабыць. неяк зараз выцягну трошки. Зараз сабе хаця б апарат гэты зраблю. Фермерскі. Дзе ён там? Зараз прыбягуць сабакі.
Кидайте Ды фермерскі апарат жа. Во, зрабіў. На тым свеце ён табе не дапаможа. А божухна. Яны з вады выскакваюць. Все, есть. Вядома, яны выскакваюць з вады. Калі падчас нашэсця ты будзеш у вадзе плаваць, то яны будуць цябе па вадзе пераследаваць. Яны Шалёныя дужа добра якія. плаваюць. Ой, да яны яшчэ да пінгвінаў дадзёбваюцца. Вядома. Ось няхай на іх і палююць. Ачмурэнная стратэгія, просто карацей заводзіш іх усё ў поле іншых ворагаў, і яны там самі неяк разбяруцца. Ну так. Ачмурэнна просто. Гэта найлепшае ў гульнях такого тыпу. Оп. Блин, не халера, і мяса нармальна за іх сыпецца, калі так рабіць. Вядома, толькі будьце асцярожныя, таму што гэта мяса монстраў. Вам яго не прыгатавана есці нельга. Мне можна. Не, можна тэарэтычна, але не раю. Не, у мяне ж там гэтыя абілкі, памятаеш, пераўтварыцца на лося. А, ну так гэта каб вы выкарыстаць абілку, здаецца. Само па сабе ўсё ж такі небяспечна. Так, яшчэ вечар, здаецца. Можа, у каго ежа есть. Ну, мне толькі тое мяса, якое я з гэтых сабраў, і ўсё, больш нічога. Прымай, дзеда. Дзе ты там? Разбягу. Слухаць, а яйкі ў іх не пазабіраць у пінгвінаў? Можна. Ну, калі рызыкуеш сваім здароўем, то можаш. Ну, яны за гэта будуць біць. Што такое? А дзе ежа? Ведаю. Прыбегла ніндзя даваць парады, як вас уратаваць. Я табе паклаў кішэню ежу. Бессэнсоўна, каго ты збіраешся ратаваць, ніндзя? А ад каго? Мы і так самі сябе... Мы самі сябе выратаваць не можам. Самі сябе пазабіваем. Няма ежы, не дайце ежу. Так у цябе ў кішэні ежа. А я гатаваць не могу націснуць. Так павінна Ты быць. еш яе. Яна ўжо прыгатаваная. Там пасмажаныя ягады табе закіну. Халера. Я і заўважу, прабач. Вось так Пасмажыць? людзі паміраюць. Я там анастраціну магу пасмажыць, просто што гэта мне як бы і так нарм. Ну, у сэнсе, што... Ну так, карацей, я магу сабе пасмажыць, я просто жадаў бы сабе ў казан закінуць, гэтыя фрыкадэлькі сабе зрабіць. Ну так, так, фрыкадэлькі кайфовыя. Мне паспаць Найлепшае. зараз. А што ў лядоўні трэба схаваць? Я хацеў просто даведацца, што будзе. Окей. Я просто хацеў даведацца, што будзе. Спадабалася? Так. Блин, мне ж няма сэнсу нават адраджацца зараз, я ж не вярнуся. А, не, ты побач Трэба пашукай гэты алтар, паспрабуй на ім адразіцца, каб паглядзець, што будзе. Ён ці будзе разбурацца, ці ў яго будзе пэўны час на гэты самы, на перазарадку. А дзе ён, у якім напрамку хаця бы? Я ж не ведаю, дзе ён. Ён побач з прасёковай вёскай. Ага, прасяковая вёска. О, чуеце гук? Так, і што Гэта гэта? срака. Угу. Срака так Не, крычыць, срака мне па-іншаму нормально. Так, мне па-іншаму Не, нешта. вось гэты гук, гэта менавіта срака. Гэта зразумела. Таму што сабакі, якія прыбягаюць, гэта проста сабакі, а бос Ага. гэта халера бос. Ау! О, Вязуць ужо гэтыя на цябе кідаюцца кашмары. Оу, я знайшоў боса. Я прывіты, я бачу боса. Ён хаціны гэтых разбурыў. А, ну гэта дрэнныя навіны, дарэчы. То бок парсючкі вас бараніць не будуць. О, тупае. Вітанкі, шаноўны, як твае справы? Лось прыйшоў. Мінус усё, што мы набудавалі. І кофары лупіць. Вось гаўно.
Циклопень нейкі. Ну так. Карацей, я бягу да сваіх павукоў. Ён пакуль што куды ён пайшоў, што я яго згубіў. Я каля яго калі што труся тут. Я, дарэчы, у цемры гэта і так ты не знайшоў, дзе адраджацца. Хрен зразумееш. Вельмі складана арыентавацца ў цемры. Ну так. А цяпер яшчэ і парсюкі разбураныя. То бок Ну, я калі іх тусіў, але да таго, як іх разбурылі, але так і не знайшоў нічога. Яно леваруч было. А, леваруч? Окей. Ну, я Так. не знайшоў, карацей. І зараз я кажу, я прям бессэнсоўна. Я лепей адраджуся ўжо на браме. Хаця, ну, давай пашукаю. Можа быць, штосьці знайду. Там, дарэчы, гэты алтар, гэты циклопалень мог знішчыць. Так-то. Тэарэтычна мог. Гучыць сумнёўна, але імавернасць ёсць. Ну, карацей, вёска поўнасцю знішчана, але і нават паблізу я зараз не бачу нічога. Не, я не бачу, тут няма ніякага алтара. О, ён тупае побач дзесьці. А я лепш паем. Так, ось я знайшоў жывога парсючка, гэта добрыя навіны. А, вось яшчэ домик прасючкоў. Можа быць, тут зараз знайду. Ідзі ў Не. сраку, парсюк. О, слухайце, можна яшчэ маманта знайсці. Хочаце маманта? Да, давай, пакуль я гэта. Давай павучкі забіваць прасючкоў, дарэчы. А, не, гэта не твае. Гэта іншыя гэтыя павучкі. Гэта агульнае. Так. Можна нацыяналізаваць агроду парсюкоў. Да яны неяк аўтаматычна самае нацыяналізуюцца самі. Самі ўжо нікім не ахованыя. Неяк я бессэнсоўна зараз час губляю, зараз дзень скончыцца, трэба хуценька праз чарвяточыну. Калі скокаце праз чарвяточыну, памятайце, што ад гэтага губляецца глузд. Ну, справа ў тым, што я дапрывід. А, ну так больш зручна. Опаньки, томатный корень вырос. О, божухну! А божухну! Выпустите мяне, выратуй мяне. Я на агарод мяне злавіў. А у мяне нічога няма. Я рукой просто бі. А, окей, ладно. Я напужаўся. На мяне напаў мой агарод. Вось гэта зусім тыповае, заехаў гарадскі. Мяне спаймаў агарод. Класіка. У гэтым сэнсе гульня да халеры дакументальная. Некролог, карацей, гульня. Так, я нават не памятаю, чым я займаўся, так калі перад тым, як памерці 3 разы. Які кодекс у мяне апынуўся ў інвентары. Это мой кодекс, так. Давай. На зямлю. Кніжачка. Род чисто вязковая тема. Ну. Так, я тут карацей зямлю зараць планаваў. Дзе там? А вось яна. Зараз я тут парадак навяду свае парадкі. Это мой агарод. Так. Да, прыбрань. Тут сметеннікі, камяні. Лейка ў куфары, калі што. Да тут лейка гэта. Я... Засталося маленькае толькі. Насенне. У мяне насення няма. Дзе ёсць? Як заўжды раскіданыя дзесьці.
Я просто ўсё, што я яго еў часта, таму што мне яно скончылася. Ну, тыпу, есці вельмі хацелася. Карацей, птушкі не трапляюцца ў гэтыя пасткі. Трэба насенні кінуць побач, каб яны туды селі. Занадта складана. Трэба знайсці іншае месца. Дзе не жыве на хутары. Дзе насенне ўсё. Так, а я сабе зараз зладжу вячэру, зараз мы паемо фрыкадэлек на старой базе, якая не разбурана. Своечасова мы пераехалі, дарэчы. Насамрэч добра, што не разбурылі старую. О! Божах, ну я ў кашку пераўтварыўся. У нас... Поўня. Всё, А што бегай я кашкай магу рабіць? Ты можаш Даследаваць тэрыторыю? дужа хутка У каго перасоўвацца ты і хадзіць па вадзе. Дзе ты пакажыся. Я ждаю цябе пабачыць. Як я ў лагеры зараз. зараз. Што ты бегаеш? Калявалоў. Бягу. Ты бяжы наўпрост куды-небудзь, каб разведаць мапу. Куды-небудзь проста ў бок. Ну, толькі з такім разлікам, каб да канца начы быць на зямлі. Бо інакш будзе капец. О, я тут бачу, ёсць кветачкі. Яны акурат мне патрэбны. Каменьчыкі. Павучкі, гняздо знайшоў. Бегай носіцца там шалёная просто такая качка. Ну, Свіныя дупы знайшоў. а гэта там, дзе парсючкоў забілі. Мгм. Так, слухайце, з ежы, трэба ж рыбалкаю заняцца, правда, не? Можна. Неблагая ідэя. Рыбалка О. файная рэч. Тым больш, што гэтая база каля вады. Мне падаецца, будзе больш эфектыўна, чым мае агароды гэтыя. Нейкае лісце цікавае знайшоў. Рыгана пытае, чаму ты не збіраеш гаўно. То я? За ўсё таму, што ў нас яго да халеры. Так, у нас ужо шмат, каля 40. Прыблізна Сагнет столькі ж, знайшоў. сколькі костак. Угнаення хапае, я просто у мяне насення зараз няма, мне то угнаенне так-то не гарыць. Ды тым больш зіма ўсё роўна ўсё нармальна не расце, яно расце паўгады. Я знайшоў замак гэтых свінячай. Там нейкія злыя свінні. Караля бачыў? Не было, дарэчы, караля не было зверху. Так, ну все, я павяртаюся да баскі. Каб жа адтуль пачаць. Трошкі пась. О, давайте паспрабуем нарэшце гэтую алівачку. О, вось тут напаўняецца яна. Ачмурэная тут. А чаму яна тыпу напаўняецца, але не напаўняецца? Дзе ты ж глядзі, каб не змерзнуць раніца. Ну так, так. Я ж праз гэта павярнуўся. Блин, тут вадзічкі не набраць. Яшчэ хутка гасне. Усё. Набадзяўся. Малацуга. Есці хачу, зараз здохну. Вось там фрыкадэлькі табе. Бон апетит. Так. Дзякуй, дзякуй, Пасля велічэзна. гэткай ночы відавочна ты будаш хацець есці. Столькі бегаў, столькі калорый спаліў. Я карацей рабіў жа ж гэтыя шпрыцы. Усё. Ралев, што шпрыцы патрэбныя. Ну, вядома, я ўсё яшчэ з 19 здароўя бегаю. Дзеда, колькі ў цябе на вопратцы адсоткаў? 56 на камізэльцы. Ну, нармалёва, нармалёва. Карацей, у верхнім куфары ёсць шпрыц. Угу. Так, А, я не бачу. 7 жыцця.
Може тут? У верхнім Так, кажеш, нічого нема тут. Середній, ось у другім. А, у другим. Вітанки Локі, вітаночки. Вот, чудовно. Може два скористати або ні? Два можеш скористати, я собі один покину туди. Поселились на могилках. Боже, здоровий- сколько скелетов. Здоров'я як відновляється? Типу, Їжею, з спанням. їжею і сном, так? Ну, яшчэ можна лікавальныя прылады усялякія рабіць. Напрыклад, вось я магу табе даць вось гэта павучыныя залозы. З іх можна рабіць лекі і можна іх таксама проста есці. Яны трошки будуць аднаўляць. Клікі. Ага, там камяні і попіл узяти потрібно. Так, камяні і попіл. Камяні і попіл. Попіл і камяні. Ой. Слухайте, тут некий сметник. Камяні бачу, попіл не бачу. Са сметнікам асцярожна, з яго лутаюцца рандомныя прадметы, але можа выпасці штосьці непрыемненька. О, вы поглядите, птушенька, тупик. Чат, Вядома. не спужайте. Зімовыя. Какие? Ну, кайфы. Так. Натягав, вертаюся. Якая дзіўная прырода. Ну, я городский, ты шо, я же это, я кажу. Ці каровы. Ну, очмуреть. Не, для меня реально же это шо, такая штука крутая. Попіл і камяні рок-гурт. Ну так. А что такое аналітичний центр? Я нам потрібне? Нам патрэбнае ўсё, просто што яно не ўсё адразу трэба. Аналітычны цэнтр, хутчэй за ўсё, гэта такі нібыта маяк. Гэта халера, якая дапамагае рабіць усялякае для марскіх падарожжаў. Давай вось тут каля воды поставлю. 4 дашки есть у меня якраз. Нема куди потратить. Ну-ка. А, ну так реально базово там дає усё для подорожу по морю. Так. Давайте съем что ли что-нибудь. Крокодильки какая. Оп. Здоровье выросло на 3 усяков. Жарт. А попіл як? А як попіл отримати? Спаліць штосьці. Добре, спалю зараз. З чагосьці буйнога атрымліваецца Вугаль. вугаль, а з чагосьці невялічкага попіл. Ось пялёстки спалю. Спалю. Так, я спаць у кокане павучым буду. Я тут з парсюкамі пабіўся. Трэба отаспацца. Адзін, хто мае такую магчымасць паспаць. А пачакай, спаліць у сэнсе у гэтым самым у Кладзеш на зямлю, потым паходняй падпальваеш яно. А, я неправильно спаліў тады. А як ты спаліў? Я кінуў вогнішча. Вогнішчы, ну, таксама можна спаліць, але гэта будзе лічыцца за падкінуць гэтага самага паліва. Ну так. Добра, а як стак раздзяліць? На контрол, здаецца. Прыватызаваў кокан. Менавіта. Угу. А зранку я яго яшчэ пабрэю. Слухайце, магчыма, лепш не чакаць ранку. Мне падаецца, калі я падпалю, то яно нахрен згарыць усё тут. Слухайце, у нас же ж было недзе павуцінне. Я зараз збіраю павуцінне. У нас там той, хто пабрыць аднаго можна і пагаліць, і ён ужо там павукі не дасць. Будзе добра. Не, павуцінне тэарэтычна можна бясконца маць з гэтым персанажам супер проста. А на што табе павуцінне? Буду зарабіць 2 штукі. Зараз без праблем. У мяне вось ужо зараз 10. То мяне не Просто бачу. пагаліў. А слухай, а настрой не падымецца, калі я вудзіць рыбу буду? Бо тыпу ў жыцці то гэта прыемна займацца гэтым, не? Ну, калі ты даеш рады. А калі не даеш, то наадварот. Маеш рацыю? Так, чакай, як тут вудзіць тады?
Некая міні-гульня, ці што? Хутчэй за ўсё ты зрабіў найбольш простую вуду, з якой ты можаш вудзіць толькі у гэтых невялічкіх калюжынах, каля якіх рапухі. То бок для таго, каб вудзіць то бок там марская у патрэба. акіяне, так, там спінінг трэба. А чакай, вось гэтая залева, якая у нас тут, гэта у нас мора, ці што? Гэта мора. Не зразумела. Тое, што калюжына, яно літаральна калюжына, там не зблытаеш. Есть Я там спадзяюся, я ўсё не спалю нахрен. Патрымай агонь, я зараз бегаю, мне там спрабую сабе лічылку зрабіць. Дзе тут попел застаўся нейкі? А дзе попел-то? Я ж спаліў галінкі. Попел знікае, калі яго адразу не падабраць, яго здувае ветр. Ладно. Галоўна Халера. часна паведаміць. Вось Ну. зусім не сутыкаліся з рэальным жыццём. Не, мы сутыкаліся, і, дарэчы, попел захоўваецца некалькі тыдняў у рэальным жыцці. Ну гэта калі ветру няма. Альбо калі пайшоў дождж, ён вільготны зрабіўся. Так, ну павучкоў тут шмат, я задаволены. Но я скажу наконт рэальнасці, так? Попел у кішэнях цягаць такое сабе. Ну, Кішэнькі ў нас могуць быць літаральна бясконцыя. Дарэчы, можна паназбіраць свінячых срак і зрабіць заплечнік удвая буйнейшы за той, што мы зараз карыстаем. Бляха, я забегаўся, забыў, што трэба пагрэцца. так, у нас тут ніякай ежы няма. Так, нарэшце лячэнне, дзе яно там? Ну, а царица... О, Зельза 33 здоровья. Блин. Я так сказал бы ранее, я бы тебе фрикадельки зрабіў. Ты быў Мне там яшчэ засталося ад напада ваўкоў яшчэ мяса, я тут на ягодах і мясе жыву. Ну, тут бульбы урадзіла шмат. Пазбіраць? Збірай, так. Смачна есці. Это галоўная бульба не тая, якая... А, ты там каля нашай базы, так? Так. Былой, у сэнсе. Так, Так, забирай там все, что там вырасти, все твое. морква. Так, а давайте сабе яшчэ попела гэтага зробім трохі. Так, зараз, магчыма, будзе небяспечна. Я не памятаю, што робіць гэты куфар. Свіня, ідзі ў сраку, свіня. А що такое? Що тебе за город такий? Я вже третій раз трапляю на нейкія калюшки. Што Я не памідоры, ведаю, ён што? агрэсіўны стаў гэты агарод, нешта. Ну, ось гэта унізе, просто кожную, што не збіраеш, яна просто тебе... Я не ведаю. Я бачу гэта самае насенне, я саджаю насенне. Што там вырасце, мне адказнасці няма. А мне падаецца, гэта перашкаджае нейкае зелле. Такое агрэсіўна, не? Я не ведаю. Я нешта саджаў, яно пачало быць агрэсіўным. Так, тэрарыум лухта. Ох, пагрэўся. Ну, карацей, далей. Я, дарэчы, попелу зараз прынясу. Мгм. Мне Гэта, тут ёсць. там, калі што, свіных дуб 5 штук, так што на адзін свін капілку хапае. Выдатна. Ох, у мяне ёсць план. Да халеры шпас так зрабіў, а выкарыстаць іх не магу, то трэба просто перанесці. Карацей, я гэтую гародніну сюды, Мгм. у казан. І давай я табе кавалак мяса туди додам, четвертым элементом. Окей. Я морку забираю, і зараз тебе мясо буде тобі фрикадельки. Во. Лупі. Калі што, я несу 18 павуціння. І пры гэтым я не згубіў уласную бараду. Я нам про запас расціш, так? Ну, на ўсялякі выпадак.
З гэта абавязкова Віншую трэба будзе са записаць. стрыкам у 40 чуеце? стрімаў. Чуеце? Чуеце? То чым? Ці мне падалося. Здаецца, да нас зноўку сабакі ідуць. Та не, Блін, у мяне... А, мы іх не клікалі. Колькасць шкілетаў усё павялічваецца. Чым вы тут займаецеся? я ну само не ведаю. Глебу гнойваем. Ну. Калі што, у мяне ёсць маська, якой можна лікавацца. О, я зараз сабе падразагнаў, мне зараз 53 здароўя ў параўнанні з 19, якія былі раней, гэта просто касмічна. Так, як там яна робіцца? Так, я паставіў Камень. пасткі на плюсаў. Вельмі спадзяюся, што хтосьці Вы калі насенне хоць якое дзе пабачце, абавязкова нясіце, бо з насеннем Ну, гэта напруга. ўвесну, мабыць, толькі будуць, таму што зараз нічога не з'яўляецца. Нешта так, звычайна іх навокал да халеры, а нешта зараз няма. Сезон такі. Вось прыйдзе вясна, ох, вам спадабаецца вясна, я ўпэўнены на 100%. Так, галінкі Так, пакладзем ты паўцені сюды. нікуды не скідаў, правда ж? Так, а што табе зрабіць? Воду марскую. Шо Табе побач з паліцца? базы я мог ловіць. Мінус ралів. Я гэтага не Так, чакаў. Вуда, морская вуда. Зараз будзе табе вуда. Я просто такі, Расслабіўся. зямля нейкая, Расслабіўся, варушыцца, мне пайшоў цікава нагарод. стала. Я такі, зямля Просто скінуў шавеліцца. воду. Вось ляжыць вуда. Вось Дзякую, ляжыць вуда. величезны. Так, каменьчыкі трэба знайсці. Ёсць у нас недзе каменьчыкі ці не? Ну, у мяне ёсць 17 з сабою. Вось. А мне нам, каб малаток зрабіць, каб гэтыя косткі памалаціць. А. У мяне з сабой і кувалда ёсць. Яна амаль што зламалася, таму што я яе выкарыстоўваў на тое, каб малаціць вашыя косткі. Ну я дзве зрабіў, кувадла. О, блін. Так, сюды, сюды. Костак панарабілі аж. Ну реально вельмі агрэсіўны агарод. Што не збяру, то я спрабую мяне забіць. Пойду-ка я адсюль. Нешта там я пасадзіў Добра. такое, што лепей было не саджаць. Ну, А божухна. Радлёўкай усё выкалупваць. Дзе ўсё? Я Мне нічога не падаецца бачу. толькі што хтосьці зламаў сундук, куфар, і Не, нічога не казаў. я яго дзеўбануў, таму што ў мяне была кувалда з 1%. Трэба было яе даламаць. Так. куфар Так, ралів зноўку гіюнеў, цемра. Ну так, я адрадзіўся, паспрабаваў рэчы Ай-яй. пазбіраць. Божух, ну мне зараз... Чую гукі вясковага задавальнення. А салоды ад вясковага жыцця. О, я бачу, у нас уже ноч карацей становіцца, то бок мы набліжаемся да весны, правда ж? Дзеладу Лунгдарк звык туды-сюды швэндацца па старых базах збіраць ежу. Ну, так Лунгдарк я піпец як люблю. Пры тым, што амаль што я ў яго не гуляў. Трэба будзе дабрацца, паставіць як след. Учора Беларусізатар. Магічык, у цябе... А ты зараз каму адказваеш? А, ўсё, не, нормально, я бачу. Это паладзіна паведамлення. Я просто такі, можа, цябе адчапіла ад чата? Падалося. Не, ўсё ў парадку. Усё ў парадку. І гэта, я так разумею, апошняя частка. Вось гэтая пятая, яна фінальная. Так. Просто я не ведаю, я гуляў у The Long Dark, і нават у планах не было сюжэту дадаваць у яго. Ну, типу, ось ён выйшаў у раннім доступе яны. Ну, прямо самы ранні доступ у 12-13 годзе, калі яны там выйшлі. Вось тады я гуляў, я прайшоў не так даўно, адносна, типу, года паўтары назад я прайшоў. Опа, я адчуваю як нешта тупае. Ведаеце, што у нас не будзе старой базы нашай? Забудьце пра старую базу. Зразумела. Босс туды дайшоў? Ну так ён ходзіць, ён нас пераследуе, пакуль мы яго не заб'ем. Таму не расслабляйцеся. Ён жа ж у весну павінен знікнуць, не? Ён А жа ж можа, зімовы. знікне. Здаецца, ён лягае спаць.
Я не ўпэўнены, што ён аж знікае. Так, от старой базы осталось литерально ни холеры, я вам скажу. Амаль ни холеры. Будавалі, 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 і вось як яно скончылася. Ай-яй-яй. Ну, поглядеть. Дарэчы, мы ж знайшлі зуброў, іх можна было б уначы пагаліць, але ўжо позна, ўжо хуткая зіма скончыцца. А, що я там бафав сябе, гэты шпіцы карыстаў, що не, 2 разы помер, назад вярнуўся. Ладно. Жыццёва. Паўзучы жах. Трэба зрабіць вам будзе палатку, каб вы спалі і аднаўлялі свае мазгі. Ну, у мяне праблема з мозгамі няма. Усё ў парадку. У меня праблема, що мяне ўсё Ёсць месца, дзе ёсць кветачкі. Блін, дзе мои рэчы? Дзе мои рэчы-то? Куды, дзе я помер-то? Вось. Блін, холера. Давай, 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 давай. А, ну так, яно ж нікуди не поділася-то. Гукі задавальнення. Я котку погладжу, мне до мяне котка ласціцца, я котку погладжу, супакоюся. Асцярожней, можа куснуць. Не, У котка гульні мне так не добрая. рабі. Котка мяне не У кусне. гульні ёсць гэта самае. Котка-еноты. Яны могуць сраку адарваць. Мне падаецца тут все что заўгодна. У меня гарод сраку адарваў мне. Ты пра што кажаш, тут усё надрывае сраку. Так. А як мне рэчы-то забраць? Там шчупальца гэтае. Мы там літаральна ўсё. Так, я амаль ты можаш забіць шчупальца? Так, так. Карацей, шчупальца на поўдзень ад нашай базы. Я могу нават прывідам паказаць, дзе я там. Просто я не магу рэчы А забраць навошта адтуль. ты палез у балота? Это не балота, я не ведаю. Гэта на гародзе вылазіць, калі збіраем. На гародзе. Не-не-не, шчупальца. Там праз пад зямлі такая хрень вылезла, і такі, зямля шавеліцца, падыйду, пагляджу. І яна, карацей, вылезла тут шчупальца, і мне у лычы дала. Калі шчупла з-пад зямлі, то гэта хутчэй за ўсё ж такі дзесьці балацяныя тэрыторыі. Ну, глядзі, балацяна не балацяна, тут снег паўсюль, якая розніца, я не разумею. Розніцы не бачу. Просто не бачна. Тады разумею. Ну, рэальна, а хтосьці здольны, тыпу, шчупальца гэтае забіць? Ну так. Памажыце, Але калі ласка. прасцей будзе іх спалучыць, то бок прывесці шчупальца, яны ж пераследуюць. Я Яны не не проста ведаю. на месцы стаяць, яны пераследуюць, іх прасцей прывесці да кагосьці, да павукоў, Ага. напрыклад. У нас ёсць нейкі электрычны бульбулятар. Так, добра, тады я зараз буду рабіць гэта, толькі просто праблема ў тым, што ўзімку нешта складана з гэтым, таму што мне ж нават, я да таго шчупальца дайсці нармальна не магу, я замярзаю, ну, тыпу, там доўга я не патуцую. Дык я ж кажу, экспедыцыі усялякія прыгодніцкія лепей ладзіць альбо ўвесну, альбо ў Ды каб ты разумеў, там такая экспедыцыя тыпу 10 метраў ад хаты. Просто зараз, каб адрадзіцца, я іду да брамы, ось на браме, старога лагеря няма. Я бягу да чырваточыны, дабягаю до нашага лагеря яшчэ не замёрзшыя. Вось, і адтуль ужо спрабую прарвацца да гэтага самага, да таго месца, але літаральна там... Блин, дзе чырваточына-то? Вось яно. Давай. Дзеда, хочаш есці? Так, вось бачыце, вось гэта маё снараджэнне ўсё. І зараз мне патрэбна неяк усё, ну тыпу ўсё, я не магу зараз ужо амаль ноч, я аж не дабярусь туды. Смачна есці, Рэльф. Дзякую вялікі. Так, зрабіць палатачку.
Зроблю звичайний намет. Обновляйте трошки мозги. Ну, каб вось гэтая павучына вас не пужала надта. Так, можна і куртку зрабіць, і капелюш. У нас есть у нас есть специалист, карацей, вось гэты павучыны спецыяліст. Ён колькі у цябе гадзін? 150, ну гэта не шмат насамрэч. Па мерках гэтай гульні 150 гадзін гэта піпец як не шмат. Ну і мы па 3-4 гадзіны. І... Так, патрымацца да раніцы, каб паспрабаваць хаця бы са шчупальцам хоць штосьці зрабіць. Зараз я вось зуброў галю. Калі ў мяне за шчупальцам не атрымаецца, мне патрэбна будзе дапамога прям патрэбна, таму што я не магу даць рады тады. Ну, зараз калі зранці не атрымаецца. Ультыматыўныя варыянты, напрыклад, калі нейкі вораг аж занадта моцны і ты нічога з ім не можаш зрабіць, яго можна спаліць. Справа ў тым, што ну я нават дабрацца туды ненармальна не магу. Ну то бок я дабягаю і там бойкі не будзе, там я просто літаральна на апошнім замярзанні дабягаю. Ну, гэта праблема, так. Зараз паспрабуем што-небудзь падумаць з вопраткай. О, тут марскія вылазяць. А не, гэта звычайна падалося. Марскія гэтыя самыя цені, яны лютыя. Калі падарожнічаеш па моры, там аж капец робіцца. Так, што у нас па вопратцы? Капелюшык можна зрабіць. Капелюшык выдатна. Але на яго яшчэ трэба рогі. Ну все можна, але гэта сацыяльны канструкт. Так. Менавіта. А ты бараду спецыяльна сабе? А, ну як уцяпленне сабе робіш. Ну А, так. Барада ўзімку грэе. Але вось увесну яе трэба будзе абавязкова зарэзаць. Вы зразумееце потым чаму. Ну, просто мне нават адсутнічае такая гэта як клас. Ну, шляхетны. Так, зараз раніца, я зараз зноў на сваю смерць пайду. Так, ну шо, побеглі. Так. Чекайте, я тут ежу дораблю. Уже поздно, я уже бягу. Ідзем глядзець, як Ралев будзе гінуць зноўку. А ён Вось- даже вось просто на оно. полдзень. Вось, І там вось, пише за все так, болото. так. Ось, оп. Ну, як яна Ну, будзе мяне гэта праследаваць? Яна нават не Гэта збіраецца там балота. мяне праследаваць. Ні халеры тут луту накидано. Ну, блін, я 2 разы помер там. Бачиш пупырышка, якая торчить з землі. Яна не пераследуе ні халеры, яна вось тут торчыць і ўсё. Не, так ты адыдзі і чакай. Яна засунецца пад зямлю. Добрая парада. Не атрымалася адысці і пачакаць. Окей. Мгм. Я забяру твои фрикадельки у якасці ўзнагароды. За тое, што я паспрабаваў тебе ўратаваць. Фрикадэлечкі, мае фрикадэлькі. Вясна. Звярніце Магільшчик, ўвагу. як добры юрыст, ён параду даў, а то, што не атрымалася, не мої праблемы. Ну, так. Хіба я вінаваты. Вясна прыйшла, хлопцы. Віншую. Своечасова, так. Цяпер ты можаш заўважыць, што там сапраўды балота. Угу. Так. З рыбою нешта не пайшло. Дык каб вудзіць рыбу, трэба гэта ж самае. Там трэба і паплавок зрабіць і штосьці насадзіць. Так, там скрыню трэба зрабіць, да халеры яшчэ ресурсу патрэбна. Слухай, гэта ты так пагаліў валоў? Так. Лысыя ходзяць усе проста.
Я жадаю паглядзець на гэта, але мне... Я ж не магу, там мае рэчы. У сэнсе я не пайду туды. Что, Ралев зноўку памер зараз? Ды не, ну я просто, блин, я не магу. А што рабіць-то? Там усё, што ў мяне ёсць. Прям усё, што ёсць, яно там. Карацей, я зараз адцягну гэтае шчупла, каб яно адышло адтуль. Ты забярэш. Давай, цягвай. Чаму? Дык яшчэ не вот. зусім цёпла. Чаму? Гэта вось тыповая Так я ў сітуацыя. камізэльцы быў, алё. Прыйшла Я так сам падмярзаю. Вось оно, ты пробег, я пабег назад, таму што я зараз памру. Во, шчупла тутака. Шчупла ў Да мяне. ўжо позна, там мае рэчы ў іншым баку, я зараз памру, я збягу да цепла. А, ты мёзнеш. Ну тады дачакайся. У мяне ж барады няма, гэта ж ты барадаты. Дзе там, блин, наша база-то? Які ж не прыстасаваны. Ачмуррена. Я скажу, жыць каля портала было прасцей. Прасцей было адраджацца. Так. Ой, тут кажана ўцьма. Куды ты ўжо пабег? Вы зноўку раскапалі пячору? Сур'ёзна? Не, Адкуль кажаны тады? порталу. А, портал там. Я ўжо спужаўся. Ну, мы просто любім капаць рознае, вось і ўсё. Неконтролюемое жаданне капаць. Мякка скажем, шмат у нас трупаў тут на базе на старой. Просто жесть нейкая. А, кажаны. А у мяне ўсё добра, я яшчэ пасплю. Весна пачынаецца на 36-й дзень. Ну, ось літаральна зараз у нас будзе весна ўжо. Просто що снег тае трошкі раней, і ось, як ведаеце, па вясне людзі такія: о, Соніка выйшла, распранаемся, і ў выніку хварэюць. Ось тое ж самае здарылася. Ну, разумееш, у гэтай формуле уже рэальным жыцці няма гэтага самага шчупальца, блин, з балота, якое забівае. Ну, ведаю, здаецца, ёсць. Ой, выдатна. Слухайце, 4 трусы зловіў. Віншую. Паляцелі. Так, трошки трэба разгрызці. Адзінае, што кепска, там усе Ну, запрошую. майно маё засталося на версі. Так, косткі я выкіну. Няма, карацей, сэнсу мне савацца ад лагера зараз, абсалютна. Да Ну, вось раніцы. зараз на наступны дзень будзе ўжо вясна. Нам Хутчэй паказалі, бы, блин. паведамілі, што будзе ўсё. Я просто гарадскі не бачыў тэнтакляў. А, ну блин, магчыма, просто гэта недасведчанасць. Чук, добег. Свінячыя сракі, яшчэ косткі. Перасунем сюды. А тут ёсць эмоткі нейкія там, типу, танцаваць, не ведаю. Не памятаю, але здаецца, ёсць. Зараз узгадаю. Не, гэта не яно. Ну, карацей, тут ёсць спосаб камунікацыі між людзьмі. Вось оно. Усё, я танцую. Хлопца, а у мяне мёд ёсць. Есці. Усё, танцуем да раніцы. Шкілетаў да халеры, так. Не, выбач, паладзін, было бы смешна мець такую каманду. Ну, слухай, калі ты раптам вырашыш пастрыміць Just Dance, я думаю, усім спадабаецца. Ну, неблагая ідэя. Гэта перанесем сюды. Усе прылады я, карацей, перакіну сюды. О! Падаруначак. Что там такое? Що там адбываецца? Скрыня там выпала яму. А ўжыць зараз я не магу. Якая мне барада адкрылася, але гэта, мабыць, не на майго персанажа. На майго. А, халера. Гэта Так, танцаваць, у меня калі вам цікава, на Y, альбо на што там, не ведаю, на беларускай клавіатуры. Y-чатку адкрыць і /dance. Ось, калі жадаеце, прыядноўвайцеся. Усё роўна няма... Як складана.
Ну, я не ведаю, можа ёсць прасцей варыянт, але я Хутчэй за знаю. ўсё ёсць. Во. Я са шпагай танчу. О, адваротная. Прикольно. Так, І ну амаль, бутрыбух. амаль. Во, поехали. Вось так і памром. Ну, то бок вы спачатку памрэце, а я значна пазней. Як зараз ранок уже будзе. Я дакладна памру, я пабегу зноў да тентакля, я ж не, я ж самазабойца. Самогубство. Рэкляма. Я магу запусціць рэкламу, Вячеславович, але не, такой каманды няма. Пасхалачка не Калі б на там. беларускім твічы з'явіўся які рэкламадаўца, гэта было б выдатна насамрэч. Але ж губу раскатаў. Ну не, насамрэч гэта ізі можна аформіць. Адзінае, што гэта будзе якая-небудзь О! лухта накшталт казіно. Оп. Паўзе. Пакуль што яно ў мяне. Гэта не, гэта іншая тентакля. Толькі я прыдумаў, як з этой галеры зладзіць. Я прывіднай карацей хрэню сваёй. Я выклікаў прывіднага дапаможніка, ён няхай змагаецца. Бачыш? Ён нічога ёй зрабіць не можа. Ну, в сэнсе, тентакль не можа нічога зрабіць прывіднаму дапаможніку. Вы глядзіце, ну, нарэшце. Віншую, віншую. 3 цела тут просто. Просто так. Нарэшце Жесть. ўрахавалі лут. Рулетка. На контррулеткі добрая думка. Хутка будзем круціць. Я толькі, можа, паем дзесьці. І, ну, у сэнсе, у гульні паем. Насенне з'явілася, нарэшце. Вы глядзіце, зараз ўсё пасадзім, зараз падымаць гэтую зямлю Трэба- будзем. Оп. Трэба рэзаць бараду. Каму Так. трэба есці, там хутка будзе гатова. Не забывайцеся закидывать ежу ў халадзільнік, яна там захоўваецца даўжэй. Ну, мне, я ежу знаходжу і адразу... Так, фрикаделькі каму? Хто галодны, таму. Блін, мне... Оу, пчала. Пчала, ты чаго? Асцярожней. Чырвоныя пчолы гэта ахоўнікі. А у сэнсе ахоўнікі, я нікога не кранаў. Каму гэта цікава? О-оу. О-о-о. Та я дакладна тут пабягу просто. Ой. Ой. Шасцёра на мяне, вы што? Як толькі ты крануў тую пчалу, я побачыў, як з вулі адразу 6 вылятае, просто за табой выязджае нарад. Я разброю волей, далей будзе бяспечней. Нема чаго заляцацца было, слухайце. Калі раз з заплечнікам, ну, а чаму бы і не? Я малады павучок, у мяне яшчэ ўсё жыццё наперадзе. Добра, я, Я карацей, больше з'ем не гэту з'ем. штуку. Там Так. жало паднялі, не? Ужо так, ужо падняў. Насенне, глядзі, там, Ральф, насенне. З табой ляцець зноў. Насенне так, я знаходжу і адразу саджаю што-небудзь. Так. Яшчэ насенне. Так, пчолка. Мінус пчолка. Яшчэ одна пчолка. Яшчэ пчолкі. Нешта не так. Хто разбудзіў Не, усіх просто- пчолак? Пчолкі прыляцелі з таго боку, адкуль прыбег дзед. А, Я думаю, неяк звязана. Правда. Зоум. Зубы гоншых, ну і з зубамі гоншых трошки праблемы былі, таму што некаторы час мы іх не забівалі. Я з пчолкі мёд здабыў. Вядома.
Усім Так. відомому, як гэта з пчолки можна було мед узяти. Гэта На была Дон- грузовая пчела. О, на Донстар Кезер 7500 відправляється. Дякую, великий Паладин. Дальнобойщик. Жесть. Добра, Бачу, добра. я прийду позбираю. Я зараз гэты самы рытку буду круціць. Калі што памру, то каля вогнішча, там не так страшно, мне падаецца. Всё ў парадку будзе. Чатик, зараз мы рытаньку пакруцім. Ты помреш принаймні у тепле, правда? Ну так, ну Тепленько. хаця бы цёпленька будзе. Так, я зараз падрыхтую нашу. Нагадываю, што у нас гэты самы, у нас марафон, і мы кожны Ой-ой. дзень гуляем у тое, што абіраеце вы, тое, што ёсць у галасаванні. І сёння у нас гэта... Я, можа, нават давайте, можа, вам, каб не перашкаджаць, я, можа быць, зам'ючуся. Хаця, ладно, можа быць, не такая праблема. Вось, і мы гуляем у тое, што ёсць у галасаванні у нашым справа зверху, якое круціцца. Ну вось, і на сёння, напрыклад, перамагла Dawn Star, а з-за таго, што мы ўжо спрабавалі Dawn Star, нам не складана падрыхтавацца на наступны дзень прям. То бок учора яна выпала, і мы сёння адразу гуляем. Вось, зараз я падрыхтую нашу рытанку. Оп, переключаюся на яе. Ну, уяві сабе. Адзінае, што ў мяне на экране з рулеткай няма дыскордзіка, таму дыскордзіка тым, хто глядзіць, не будзе чуйна, таму не здзіўляйцеся, калі у вас дысананс. Я не наладжваў такога. Так, рулетанька наша. Я, можа, тады і зам'ючуся. Ну, тыпу, вам просто дысананс у вас у два бакі не чуйна. Угу. Так. Так, я заміціўся ў дыскордзе, каб просто дысананса не было. У нас рулетанька, забіраю нашыя гульні ўсе з усяго спіса галасавання. Уявіць сабе, адразу Dawn Star Together яшчэ раз перамагае. Так, ёсць спіс. Адразу колеры яму нейкія, давайте ось такія будзе. Прыбіраю нашыя капы усе, акрамя Dawn Star Together, таму што ён у нас якраз такі правераны, падрыхтаваны, скажем так, і мы можам яго запусціцца прямо на заўтра, гэта не праблема падрыхтаваць. Так, не бачу. Кап Рэмволда сышоў, і я нешта больш нічога не бачу. Дзіўна, мне падавалася яшчэ штосьці ёсць. The Guild, вось он. Ёсць, усё. Прапусцім нейкі кап. Вось, зараз дакладна ў парадку. Добра, перамешваем варыянты усе, каб драматызма стварыць. Круцім нашу рулетаньку. І на заўтра у нас Total War Empire. Віншую Антанаса Сметанаса і VRV Gaming з перамогай Total War Empire. Я зараз іх запишу як перамогу. В прынцыпе, можна вяртацца адразу. Ну, каб і чатку вярнуць і агучыць. Так. Давай поглядзі. Усё, мы Пераможца пераможца ёсць у нас. Гэта Total War Empire, не Dawn Star Together. Уже добра. Так, зараз я його... Пауліка. Ну, так, я зараз запишу. Яго яшчэ я не записав. Аво, парасол. Зараз я вам зараблю. Що? Трымайце. Там капелюш у нас був солом'яний, я пам'ятаю, кудись знік. Все, користайся парасолем. Дякую. Так. Весна. Бляха, я забыўся. Хе-хе-хе, що весна. Прийшла весна. Пачаліся пригоди. Що там відбулося вже цього? Це буде сюрпризом. Спойлери. Так, Total War Empire записав. Ёсць. І зараз яшчэ нагадываю, што ў нас вылетаюць гульні, за якія не галасавалі больш за паўгады. Зараз я адпраўлю у нас наступнае, гэта, дарэчы, вось Mass Effect 2 за героя, 5000 ад мегапаазерскага. Яны зараз разляцяцца па розных гульнях, па гульнях мегапаазерскага ў першую чаргу.
Індикатор з... Нас затаплює? Що? Нет, ты мокнешь. Ага, Чисто ты мокнешь. Я добре. тобі в кишеню укинув парасон. Дякую велике. Я не бачу його. А, ні, я просто слепий. Ось і все. Що промокло. У мене усі предмети нейкія слизькі. Ну так. І гэта рэальна ўплывае, то бок ты можаш зброю выраніць з рук, таму што яно слізкае. Зрозумів. А предмети з мене вивалиться можуть просто так, тому що я А, бігаю. я вала заграв. Яны Твоя могуць праблема. вываліцца, калі Так, цябе дзёбнулі. зараз старые гульні тырк. І у нас, я не ведаю, голосування, я сподіваюся, не на агульний чатик запустилося, то буде дивно. Я сподіваюся, тільки у моїм. Здається... Не почалося у вас голосування, так? Ні, У ваших не чатиках? бачу. Цудоўна. Тады мой чатик адразу ў чаце і напісала, хто ў нас вылятае, куды размеркаваліся гэтыя пункты, размеркаваліся яны па іншых гульнях мегапазерсках, іх даволі шмат, і там по 550 балаў на кожную адправілася, размеркавалася ў выніку. Далей, калі вы жадаеце захаваць гэтую гульню ўсё яшчэ жадаеце захаваць гэтую гульню ў спісе, то у вас ёсць магчымасць у галасаванні паспрабаваць перамагчы чат у галасаванні, зараз галасаванне ідзе на 5 хвілінак, і вы можете паспрабаваць. А чаму я замерзаю? Таму што дрэннае надвор'е. Нешта мне падказвае пад дажджом такое сабе гэта самае Ну, трымаць. калі ты мокры, табе холадна. Лагічна. Яскраў, гэта табе больш патрэбнае, так? Не ведаю. У мяне зараз 20. Табе патрэбней. Так, а я магу... А у нас мяса хоць якое ёсць? Ёсць. А дзе? У халадзільніку. Холодильник. І зернікі таксама туды складаю. Добра. А чаму парасоль так псуецца? Ужо 90%. Ну, таму што гэта не бясконцая парасоль. Яе трэба будзе рамантаваць, каб яна не сапсавалася ўшчэнт. Зноў ж такі жыццёва, у тым сэнсе, што ці доўга служаць тыя парасоны, якімі мы карыстаемся. Не халеры. Адзін раз вецер дзьмуне, і ўсё яно паламалася і выкінулася. Трэба новы набываць. А парасоль ён па сутнасці, парасончык ён толькі стрымлівае накапленне Так. мокрасці, так? Ён толькі проста прытрымлівае. А як штосьці з гэтым зрабіць? Типу, высушыцца? Дачакацца лета. Я качку знайшоў. А у мокрым Ай, намёце ай. спаць не дапамагае, так? Дапамагаю. Я качку на базу цягну. А, боже. Хтосьці. А, яна не пайшла, дарэчы, слухайце, дзіўна. Я дацягну Таму што яе яна да не павукоў. дурная. Я да павукоў дацягну, а яна саскочыла. Гаўнешка гэткая. Качка тут файненькая. Максим сам Так, трошки я качка, але ў поўнач. Трошки качка, але не знайшоў бач агульныя мовы. Трэба было ператварыцца і павярнуцца задам да яе. Магчыма, ўратаваўся бы. Не. Занадта вялікая наўрад ці. А так, а чаму я, слухайце, падабраў моркву, яна мокрая, кажа. Зараз мне падаецца ўсё мокрае будзе. Мне падаецца зараз што-небудзь не мокрае знайсці, гэта цэлая праблема. А насенне, дарэчы, падбіраў не мокрае. Што дзіўна. Ну, шо паспела? А шо не возьмем. паспела? Сюды. Дарэчы, наконт насення, і як там наш агародзік невялічкі. Так, это ёсць. Гэту штуку мы забіраем. Яна мокрая. Я не здзіўлены. Усё мокрае. Так, будзем збудаваць нейкі іншы куфар, каб туды складаць хілкі усялякія. Ці Ну, ўсё, што увогуле у патрэбна для нас хілак. канкрэтна зараз накідана проста рандомна ўсялякае. А увогуле
Трэба штосьці па розуму размяркоўваць. Каб куфары Нешта былі мне з сэнсам. інструменты у мяне невядома дзе. Дзе мае інструменты ўсе? Трэба абшукаць. Я можа помер просто шмат разоў, таму яны падзеліся кудысьці. Зверху зялёны грыб, яго можна падсмажыць на вагне, і ён будзе. Зялёны грыб розум, кажуць, падымае. І мне падаецца, зараз хлопцы хлусціць. Ты хочаш нейкі пабачыць. Мультики покажут, калі гриб з'ядзіш. Ну, Кайфово было бы. Усё, можна Так, пабраць. коты зноў пакетик скралі, зараз я вернуся. А що ж там такое у пакетику твоім? Мята нейкая? Можна і так сказаць. Так, мяса няма. Хілка, якая Трэба робіцца. ісці па мяса. А я розума няма, каб скакаць па гэтых. Я магу нарабіць лекавальную жыжу, калі знайду попіл. Але толькі пасмажыць, бо бяда будзе. Добра. Ніндзя не можа стрымацца, гледзячы як у шоку ад непрадуктыўнасці. Уже Ну, трызнік. добра, добра. Ну, Я вернуўся. добра, зараз зараблю. Каты, карацей, там пакетик, які па сутнасці пусты пластикавы пакет, але яны яго змыкі, ён мокры, яны яго змыкі крадуць уже трэці раз. Я яго ўсё спрабую схаваць, каб яны яго не даставалі, але блин, мне падаецца, каб здаў уже прыйдзецца яго выкінуць просто. Так, спачатку зялёны грыб. Зверху кажа зялёны грыб. Где зялёны грыб? Мокрый зялёны грыб. Не падбіраю. Так. Кончыўся дождж, таму там асцярожней. Пінгвін, вось пінгвін выскачыў мегапайзерскі. Пінгвін на месцы. Я пакуль толькі чырвоныя грыбы знаходжу і не бачу зялёных. Таму што яны ў дзень схаваныя ж. Не, Дзень чакай, адзін зялёны я адказ. збіраў. Ад іх толькі адтуліна ў зямлі. На першым стрыме я збіраў зялёныя, гэта было не ўначы. Дык не ўначы, увечары. Тут ж яшчэ ёсць вечар. А, ну так. Ідзі да мяне парсічок. Где там мой огород? Так. Я нейкую Ну, мандрагору знайшоў. Ходзім зараз паглядзім, як дзед Максім будзе гінуць. Чаму? Ну, просто. Традыцыя гэтка. Мне гэтыя схільнасці вельмі не падабаюцца. Традыцыйныя забаўкі вясковыя. Паглядзець, як сусед у балота залез і там загінуў. Я, дарэчы, спрабую знайсці бярозку, і штосьці я нідзе не знаходжу яе. А яны тут непадалёк ёсць, а навошта табе бярозкі? А ў іх ёсць каштаны. Таго ж паесці. А іх, я Карацей, мяркую, можна пасадзіць, не? Бо я вось, напрыклад... можна. Глядзі, Слушай. там ніжэй ад таго месца, дзе ты, ёсць месца, дзе 3 шляхі скрыжавання карацей утвараюць, і трэба леваруч пайсці. Мне патрэбна ежа. Ежа. Я знайшоў. Я прыйду на базу і просто ўсё, што знайду, там з'ем. Зноў кукачка. Не чапай яе. Ну, Гэтага чакай. боса можна забіць больш-менш проста, але лепш не забіваць. З іх, наколькі памятаю, дропаецца пер'е, якое карыснае, здаецца, для мараплавання. Што, мінус раліф? Не, ну амаль я тут гэта гонка на час. Пракатаваў я нейкую. Трэба бярозкі. Навошта? Ну, там з'есці каштаны.
Не, я хочу проверить. Я могу посадить гэтыя каштаны, каб зрабіць Можна. бярозавы гай. Бо бярозавы гай Важна. вельмі карысны. Я нават ухваляю гэтую ідэю. Гэта будзе весела. Я ж, до речі, і не устрываў, я такі, я думаю, ну я гарадскі, що я разбіраюся ў бярозках, правильно? Ого, что гэта такое? А я Гэта выкінуў камары кавалку, нейкія ці халера. што? Мгм. О, Ого! Так, вечар, зялёны грыбы выпаўзла павінны быць. каралева. Дзякуй, Глядзіце. хлопцы. А я тут на сметніцы нейкай. Качка-качачка. О, не свежую бульбу знайшоў. На сметніцы. Класіка. Паучкі, Лагічна. адчапіцеся. Ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту. Оп. Паучкі, адчапіцеся ад мяне. О, вось гэта дакладна ўжо сабакі, я чую. Ну так, яны тут каля мяне злева. Так, а дзе я? У, халера, далёка даволі. Зараз яшчэ ноч наперадзе. Будзе жорстка. Сабакі ідуць. Эх, помираю. А, блин, я же не поспею, так? Не поспею. Блять. Отчапіцеся, отчапіцеся, Гэта отчапіцеся. будзе жорстка. А, А, ну, в принципе, не благо. Я почекаю, я просто почекаю. Ну, пакайся на гэтай. вясною гэта весела, таму што і зубры адбітыя. І пчолы сябе паводзяць дрэнна. А что калі зуброў усіх пераб'юць, що мы будем рабіць? Мясо есть. Гінуць. А, логічно. Зубры суперкарысныя жэўжыкі. А мне падаецца, зараз гэта і адбудзецца. Ну, типу, іх зараз Так, просто... яны разыгралі. Так, усе мінус зубры. Не, так яны размножваюцца. Так не, у мінус усе зубры. Так там яшчэ ёсць. А, окей. Слухайце, ёсць імавернасць, што не дажыву і я нават. Опаньки. Ну він що, він першая смерть. Не, гэта Ну здаецца, что, другая. переезжаем, так? Не, так яны ж там, я ж кажу, яшчэ ёсць зубры. Яны дадуць рады, хутчэй за ўсё. А куда вы летите? Это просто за компанию летаю з вами. Дзесьці Я тут шукаю мусіў гэтую. быць месца адраджэння. Пераход. Слухайце, я Я амаль што знайшоў. ніколі не Да мяне, паміраў, да мяне ляціце. таму я нават не чарваточна. ведаю, як яно выглядае. Магільшчык, ты дзе? Бачу, лячу. Давай. Хоба! Зараз зноў адрознімся, тут трэба будзе пасткі нашы паглядзець. 4 трусы павінны там быць. А кажаны тут лётаюць усё. Можна з Они зуброў ніколі не гнаць знікнуць, зуброўку. Я думаю, так. Можна, але будзе нясмачна. О, Рудзі вучыць. Бяроза не з каштана, а з жалудоў. Дякую, што патлумачыў. Daddy, I'm gonna kill. Туса привідная.
А ці можна танчыць у гэтым? Ну, ось, дарэчы, так. І што ён будзе рабіць? Ну, Не ведаю. Па выглядзе нічога не робіць. Сонейка ўзыходзіць, і мы бачым шмат чаго, целаў просто каля гэтай брамы. Так, трэба Боже, пазбіраць на що тут робіцца? зерне, ўсё. О, нарэшце я цяпер разумею, як працуюць дэбафы. Цяпер зразумела. Ну, карацей, там усё просто. У тебя просто не застаецца здароўя, потым ты паміраеш ад усяго просто. А, вось гэта тут дзед памёр. Ой, я ж забыўся, яны ж нікуды не падзеліся. Волки бегаць, што? Слухайце, якая праблема? У нас трусаў няма. 4 пасткі, ўсе пустыя. Праблема не ў гэтым. Я ж зусім забыўся, што яны нікуды не падзеліся. Хто? Ваўкі? Ганчакі. Добры не адбіліся. Цягні іх на багну. Што ще рабіць? Не, я знаеш, як зараз паспрабую. Калі я зараз не памру, таму што я хутчэй за ўсё памру, насамрэч. Іх можна прыцягнуць да павучынай каралевы. А, ну так. Адзінае, што мне трэба мая свістулька. Не, свістулькі не бачу. Паспрабуем прывесці як ёсць. Вітанкі, павукі, паўкі, ратуйце. Так, добра, панабраў. Дзе гэты наш тэлепорт тут? Так, мы павінны патрэбны сябры. мяса. Я адбіўся з дапамогай павукоў. Дзякуй, павукі. Зноўку ўратавалі павукі. Павукі ўсяму галава. Нават зубры не далі рады, а павукі далі. Ёсь, Веда добра. там грибоў. Ці ежа атрымаецца? Так, хлопцы, у лес не хадзіце пакуль што, таму што павукі вырашылі трошкі паразмнажацца. Тут ходзіць павучая каралева, і яны вам адарвуць сраку. Як скажаш. Так, гэта мае? Здаецца, мае. Лутаемся, лутаемся. Блін. Кішэнькі паўсюль забітыя. Не забівай кішэнькі. Ну, я спрабую, яны самі. Магільшчык, на што мандрагора патрэбна? Гэта карысная рэч, дужа абмежаваная. З яе можна стварыць гэтую самую жалейку, карацей. Табе патрэбна ён? Зараз не. Пакінуў. Гэта, карацей, рэч, якая з дапамогай якой можна ўсыпіць усіх ворагаў побач. Або калі зусім гамон, тыпу, тады яна патрэбная. Ну. Так, На City Skylines справляецца 1000, дзякуй вялікі. І гэта ратуе City Skylines, таму што яна ў нас была у спісе на вылет, гэта ратуе яе на паўгады. Так што яна ў нас яшчэ застаецца. Каралева размнажаецца не сракамі. Калі нараджаецца каралева, застаецца кокан, а потым каралева ператвараецца ў яшчэ адзін кокан. І ў выніку атрымліваецца 2 коканы. І потым з кожнага з гэтых коканаў можа вылезці яшчэ адна каралева. Тут складаная біялогія.
трошки не заўжды лагічная. Драгора яшчэ здароўе аднаўляць. Я не спрабаваў, гэта такі абмежаваны рэсурс. Лепш здароўе аднавіць проста чымсьці ежай, халера, ці паспаць. Так, дебафчик, кажаце. Я там зерніка паклаў. Калі патрэбна раптам Ральфу. О, так, мне патрэбна. Мне патрэбна шмат. Там яшчэ... О, блин, тут яшчэ... О, вось цудоўна. Раз, яшчэ... Вось, пайшло насенне. Зараз я тут усё закапаю яго. Я яго закопваю, оно ўсё расце. Тут нейкі просто залатая жила. Я быў трошки заняты. Ніндзя скардзіцца на тое, што я не раблю траўлер. Зараз зраблю. Траулер? Ну, трайлер акіянічны. Так, ёсць у мяне? Не, у мяне няма. Трэба сабраць травы. Центрайз, вітанышкі, вітанышкі. Што нам яшчэ для шпрыцоў патрэбна? Мазгоў. Я насамрэч нават не памятаю, што на іх трэба. Таму што рэдка карыстаўся. Мы просто Цилиндра- настолькі часта гінем, што Ну, шпрыцы шчыра, як бы... Я один раз... Нормально. Ну так, я типу шпрыц... Два шпрыцы ў сябе высадзіў і літаральна праз 5 хвілін 2 разы помер. І па типу, што былі тыя шпрыцы, што не было. Не, свае рэчы ён падабраў. Таму што бачыш сякера ў руках, значыцца рэчы падабраў. Сякера гэта галоўнае для дзеда Максіма. Джалы, джалы, джалы. Недзе джалі падзеліся, не бачым. Тым-тудум-тум, тум-тудум-тудум. Во. Тум-тум-тум-тум. Там мы паміраем, і у мяне было 80 здароўя тады, альбо колькі, калі я сабе знайшоў тэнтаклю і потым помер 3-4 разы каля яе. Ну, типу... Яно як бы дапамагае, але яно дадае літаральна пару удараў яшчэ дадатковага, калі ты хуйні не ведаеш, што як бы... Дякую за Ну. фоллоу. Тут Такое. гульня просто дастаткова складаная, каб не разменьвалася просто здароўе на здароўе ворага. Тут яшчэ трэба ужываць розум. Ну, я кажу, што нам для шпрыцоў не хапае, гэта мазгоў. Ну, каб яны былі карыснымі, трошкі разумней быць патрэбна. Дарэчы, зубры ёсць, я ж кажу, ёсць яшчэ адзін камплект. Там яшчэ зубра. Недоўга чакаць. Так, мы будзем чакаць, можа за сёння, можа на заўтра ўжо. Зараз куфар зраблю асабіста для гэтых рэчаў, каб хілкі рабіць. Так, абыдзем зубру. Ось тут два зубраня бегае. То бок зубры нікуды не падзеліся. І працягваем даследаваць ось цяпер нармалёвае надвор'е, каб даследаваць усялякае. Дзе я? Вось тут мяне яшчэ не было, і тут яшчэ адныя павукі ёсць. Выдатна. Здароўку, павукі. Давайте я вас пабрэю. Рушыць дзіўнавата. Пагалілі павукоў. Ну, а вы думаеце, як я атрымліваю павуціну ў гэткай колькасці? Я галю павукоў.
Боже, квітаночки. Прийшла весна, показала, де хто срав. Ну, гэта так. Гэта ён казаў наконт шкілетаў гэтых. Так, што я хацеў зрабіць куфар. Ще адзін філяльны. Халяльны. Дзе нас яшчэ не было, яшчэ Так. сюды можна схадзіць. У балота я не пайду. На гэтым у нас спецыялізуецца Ралев. Я пойду ў поле. Я спецыялізуюся не па балотах, я спецыялізуюся па тэнтаклях. Ну і па смерцях Русский яшчэ. спецыяліст. Такія гнуткі, я б сказаў. Халера. Ось тут можна будзе зрабіць пераход. Так, джалы. Два іклы Дождь знайшоў. пайшоў. Што? Хто селітру браў? Так, фрикаделькі я ўжо навучыў іх рабіць. Звычайна ёсць пэўная колькасць манстрачага мяса, з яго таксама робяцца фрикаделькі, дужа зручна. Ось, дарэчы, нагадалі пра ежу, я нешта забыў. Есці захацелася. Так. І селітра, во. Базовый огород. Не, ўсё, я думаю, на гэтым мой дызайн на фермы скончаны. Я думаю, хопіць пакуль. Мне патрэбна толькі насенне. Так, кому там трэба былі каштаны бярозавыя? Мне. Магу нарубаць. Рубай. Так. Калі што, дарэчы, пад дрэвам можна хавацца ад дажджу. О, накладна, окей. Так. Ёсць камяні залатаносныя, ёсць кветачкі, ёсць кудысьці ідзе шаша. Куды гэта я накіроўваюся? Халера яго ведае. Не ведаю, пра што ты кажаш, паладзін. Сапраўды? Падобна? Не думаю. Дызайн форму фаласа нагадвае. А гэта, мабыць, штосьці па Фрэйду. Мгм. Просто калі глядзіш на штосьці і табе здаецца, гэта ж у нас Фрэйд гэта апісваў. Ля, колькі тут каратоў. Вітанкі. Парсюковы кароль. Добра, што ўсё спяць. Так, насенне ў халадзільніку раптам што? Там 2 штукі. Ладно, добра. Оп. Тут просто яго прям патрэбна шмат. Ну, я бачу, так. Фрэйд і паладзін мае сябры. Зраблю я траулер. Я вось ішоў насамрэч за травою. Села на карак. Траулер. Ну, да змену канаплечка. Выправляцца. Трэба кудысьці выправіцца, каб пазбіраць сабе. О, я бачу, дзе бярозкі. Па мапе. Вы там не памрэце ўначы? Не, не павінны.
А як Ну, можна це даведацца, як правда. выглядае насенне ну ежы? Тыпу я зараз вось пакрыху вучуся і разбіраюся, вось саджаю насенне і ведаю, як яно тыпу у працэсе росту, то бок я тыпу інфармацыю збіраю ўнутры сваёй як бы бібліятэкі гэтага ну, штуку якую я апранаюся. Вось. Але адзінае, я не разумею, як працуе, тыпу, у мяне ёсць этап, тыпу, я магу нават на этапе насення разумець, што гэта за насенне, я так разумею, проста што я не ўпэўнены. Ну, я Может быть, не спец. Добра, мне Узгороднены. падаецца, я магу неяк агледзець яго перад тым, як пасадзіць, значыць. І разбірацца потым. Паўсюль твары, гэта неяк завецца ўсе на месцы, але я не памятаю, як гэта завецца. Вітаю усе на месцы. Усе на месцы я нешта загаворваюся. Нешта, ведаеш што? Максім, у нас гэта скончваецца зараз таго полумя. Так, вибачаюся. Угу. Так. Зараз подкину. Полымя Чудоўна. таксама сацыяльны канструкт. Я сюди покину, раптом що каля вогнища. Дрови. Уже хутка раніца. Таму што набліжаецца лета. Ноч Так, усе. Я полетел значна карацейшая. по бярозкі. Адзінае, што халера на дворе такое сабе. Трэба кветачак пазбіраць. Побачиш, насіння збирає обов'язково, усе потрібно. Ага. Так, дзе я швендаюся? Можна атрымаць дакладнае насенне, калі збіраеш гародніну. Мяне б'юць, сур'ёзна. Парсюкі прыбеглі, скатынякі. Ідзі ў сраку. У сенсі, калі я збираю морку, ну у мене зараз морква есть. Я з яе неяк, типу, вивучить. Усё, зрозумів. Просто потрібно насіння, так, вивучить насіння. Не, почекайте, гэта не тое. Не розумію туди. Сельская гаспадарка гэта няпроста. Ёсць, типу, саджаць на кожныя сезоны. Так, можна яшчэ угнаеннямі замарочыцца. Просто вось гэта мяне цікавіць. Так, тут ёсць сезоны на раслінкі, я зараз паказваю, напрыклад, тая ж морква. Мне просто цікава, мне хацелася б ведаць, просто калі ты садзіш насенне, ты не ведаеш, што яно за насенне, так? І таму, як бы, сэнсу няма. Ты ж не можаш ведаць, што ты садзіш, таму ты не можаш разлічыць, на які сезон ты садзіш. Вось тут цікава разабрацца. Насенне морквы побач у інвентары. Прадаўгаватае насенне. Вось гэта? Не, пачакай, я не разумею. Ну, вось, вывучыць, так, мне маё пытанне, па сутнасці, як вывучыць яго. Людзі акадэмію скончваюць, каб вывучыць, а ты хочаш адзін раз клацнуць, і каб усё атрымалася? Гэта трэба пайсці навучацца на агранома. Гэта складаная і цяжкая праца. Божухна, куды я залез. Несці я дуже далёка ад дому. Ну, я, типу, займаюся даследаваннем, але яно, быццам бы, мне досвіду не дае ніяк. Знойдзенае заўсёды рандомнае. Вось гэта прадаўгаватае, гэта, типу, абавязкова будзе морква, так? Вось, зараз дадалося. Усё морква поўнасцю вывучанае. Так, дакладна. Віншуем. Морква до конца вывучаная. Вырошчваць гігантычныя морквы. Так. У залежнасці ад таго, наколькі ты дасведчаны, змяняецца памер гэтага ўсяго. Добры аграном можа вырасціць моркву памерам з чалавека. Так што ёсць куды расці, Ральф. Добра, то бок... Усё, як толькі саджаю... Трэба... Ну не, гэта бессэнсоўна. Калі вырастае, можа быць, час ад часу я змагу гэта рабіць. Так, угнаенне можа ёсць. Давайте угнаенне патыркаем. Якая ж мокрая вясна. Ж мокрая. Штосьці зусім усё, ну.
пасадзіць і вывучыць карацей калі рандомнае, ну выпадковае гэтае насенне, то яно не вывучаецца ніяк, то бок ты яго просто ты посадзіш і ўсё яно садзіцца. Так, это мы ўсё угнаілі. Ось мне патрэбна, калі я збіраю, то тады я толькі даведваюся ж нешта, ну калі вось прям насенне нейкае прям ужо калі я ведаю яго, напрыклад, прадаўгаватае, там было прям літаральна напісана не просто насенне, прадаўгаватае насенне. Вось калі я яго пасадзіў, вось тады я магу даведацца, што за яно. Яно тады ідзе мне ў бібліятэку і там нават хутка можна аглядаць потым. Вот так. Дзесьці тут побач у мяне яшчэ зубры ёсць. Я чуў. Ля, я трошки змёрз. Я голодный, холера. Я Хто забрав дрова? Так, я тільки одної знайшов раптом. Угу. Зараз бярозки посаджу. Ну хоч якую ежу можу собі собрать. Механіка комплект. сельскай гаспадаркі на асобную гульню. Дык у гэтым сэнс насамрэч. Это выжыванне. Я даже за будку піхнуў гэта. Собі ў ежу. Так, морква треба тобі? Запихивай просто у холодоса, там разберемся. По фармінг симулятору, каб замуціць. У мяне, калі ён толькі ёсць, то Xbox Game Pass, у мяне так-то не бываў ніколі. Ось. Фармінг симулятор. Розмір з дощ, правда? Так. Фармінг симулятор у мяне нейкі, здаецца, ёсць, але толькі ў Epic Game. Карацей, тут ёсць нейкі набор, не, гэта у геймпасе ёсць 25-й. Вось. Я не ведаю там. Ну, карацей, трэба тэхнічна разбірацца. Блін, пакуль глядзеў фармінг сімулятор, то ёпарас это. Так, про пялёсткі я забыўся. Зараз пойду ёсць. праверю, там нешта каты зноў калупаюцца. Зараз буду. Духом пабуду. Дякую, що нагадала. Дякую. Так, сюди. Гэта у нас Так, атрымаецца авіцыя. 2. О, цёмная ноч. Як я выдатна паеў. А і що Знайшов ти баджаєшся, супер чому добрий цього ягод. лагеря нема? Я пайшоў піпец у нейкае падарожжа, але ўжо даволі блізка ад хаты. Хутка павярнуўся. Волоцуга. Дык экспедыцыя мне тут найбольш падабаецца. Так, чекай, ще серу. Селітра, гэта селітра. Трэба будзе нафарміць селітра, трэба будзе яшчэ нафарміць бярозак, каб у нас былі каштаны гэтыя. У 25-й ёсць кап. Кросс-платформенны. Яшчэ ўкалоць? Не, таму што Ральф яшчэ ёсць. Хай Ральфу застанецца. У вас там наче ще були пелёсткі гнілі у куфрах? О, чекай. Мне падаецца, я ўсё сабраў. Я, можа, чат зараз гэтых самых фрею пастаўлю. Це правда Толькі мне было. патрэбна часу. Пару хвілінак. Тут нема. Піша, што 25 ёсць каап. Цудоўна. Але зноў жа, ну, з каапамі такая штука. Добра, што дзед Максім, што магічыкі мы ў адзін слот атрымліваецца, ну, то бок, прыкладна ў адзін час стрымем, можам разам пастрыміць. Але трэба яшчэ тэхнічны момант разабрацца, тыпу, ці ўсё працуе, там, не ўзнікаюць нейкія праблемы ці не. Ну, то бок, бывае такое. Плюс, не ведаю, ну, напрыклад, ноутбук можа не пацягнуць там, ну, вось. Хутка будзеш стрыміць фармінг, калі разбярэшся зусім. Не, гэта просто, ну, тыпу, размова была. Я не супраць, я заўсёды думаў, ну, просто рукі не даходзілі, мне цікава было яе паспрабаваць. Ось, мне так сімулятары падабаюцца.
Просто што так гэта ж тыпу арганізаваць зноў ж патрэбна. Нават калі праблемы ну людзей знайсці ўжо не праблема, то ўсё роўно патрэбна ж тэхнічна праверыць, што ва ўсіх усё працуе. Матка боска, що тут робиться? Тут качки з рапухами б'ються. Я зараз фрэю вам паверху падрыхтую, просто што я ажываць не буду. Ну я вам у сэнсе чат я вам падрыхтую, каб вы бачылі. Дзе? Дзе там мае ўсе прылады? О, До нарешті речі, дощ скрафтить собі скончується. буде гэтую кірку. Кайло, каб збираць каменчики. Що, О, вже ля, навіть що камінчики таке? скончилися? Нейкія, слухайце, свінні тут на яйкі нейкія напалі. Пачакай, Гэта свінні з- на яйкі напалі, што? рапухова. Так, на рапух, карацей, я знаходжу каля іх ногі рапуха і яйкі Так, разбіты. так, лутай. Калі ось яны між сабою б'юцца, у гэты момант абавязкова трэба лутаць. Таму што шмат усяго смачнага можна паназбіраць, не вытрачаючы ніякіх сіл на гэтае. Гэта пінгвінячыя засталіся. Ну так, але яны хутчэй за ўсё ўжо добра так папсаваныя. Таму калі хочаш іх Вільготнае з'есці, тепло яйка спяшайся. не піша якое, чыё. Карацей, саджаю каля базы табе бярозы, каб ты каштаны еў. Дзякуй, саджай. Я не дзеля гэтага, а дзеля таго, каб была крыніца яшчэ нечага. О, качку знайшоў яшчэ адну. Тая самая качка, чакай. Гэта я проста з іншага боку да яе падышоў. Так, нейкі гарбуза знайшоў яшчэ. А які скача за мной. Гэта куфар нейкі, ну. Калі ён чырвоны, то так, гэта куфар. Ну ён такі гарбузовы, ну. Ідь. Всё, края ёсць. Вулі знайшоў велічэзны. Велічэзны, асцярожны, гэта таксама босс. Так. Ды ён замярзае. Хто там Але замярзае? кветак тут, ёпта налево. Таму што Ой, побач з ой. вулем. Усё, атакуюць. Ужо? Боже. Ну, і не чапаў, яны самі на мяне. Самі. 12 пчолак. Вядома, самі. Я не чапаў. Так. Ведаем, ваша Дзякуй не Богу, я чапаў. хутчэй рухаюся за іх. Каменьчыкаў колькі добра. Вось сюды я прыйду зараз. Кайло зраблю. О, нарэшце, боже. Так, зараз будзе траулер нарэшце, ніндзя. Перастане мне нагадваць. О, мне там нават пачало ўжо вырастаць штосьці. Цудоўна я адышоў. Так, выдатна. Цяпер трэба штосьці смачнае туды пакласці. І будзе ў нас цяпер яшчэ і рыбка. Так. Глядзіць мокры шкілет. Гэта мокры шкілет Раліфа. Не можа быць. Не можа быць, я ні разу не паміраў. Яно падпісваецца, чый гэта. Не, Чый гэта рэшткі. не можа быць. Я не паміраў, нічога не ведаю. Ніколі такого не было. Все, я цалкам высах. Выдатна. По-по-по. Чыі гэта шкілеты?
Ну, кагосьці... Каму не пашчасціла, сфармулюем Заслуги гэтак. нейкія. Ну, Так, хутка ноч. Я, мабыць, недзе побач з Добра, базай уже, добра. правда ж? Calculated. у траўлер адразу патрапіла нейкая рыбіна. Не халеры сабе, там добрае месца я знайшоў. Вільготныя жабі ножкі, кажуць. Я яшчэ нейкую вочную косць знайшоў. Што гэта ўвогуле такое? Гучыць смачна, бяры. Я яе пакіну тут. Ой, хлопцы, Хай я на зараз вам панараблю папкорну. Нам спаймалася рыба папкорнавая. Вочная кость? Что? Что вы там робите? Чем вы занимались весь этот час? Вось, бачыш? А, гэта коста, якую калі трымаеш у заплечніку, за табой бегае ось гэты ось куфарчык на нагах. Жабины ножки. А я могу их это посмажить с ежей? Зараз я себе поесть зроблю. Ну, гэта Ух. ж, типу, заживо. кажуць, курыца. А, ну так, давай. Плюс-мінус. Так. Я ну. А. Чекай, я только поклал на уже попкорн перед. Это ты мне попкорн закинул. Я вот такие, откуда мне попкорн взялся? Спужаўся, Ну так, жду снег. ператварыў жабку на папкорн. Ну ты вар'ят. Ну, я думаю, я гэта працую. Ну, в принципе, я нічаму ўжо не здзіўляюся ў гэтай гульні, шчыра. О, попкорн. Нормально. А ён нічога не дае. Ну ты ў кіно ходзіш, каб паесці? Ну, вядома. Так. Залежыць ад фільму. Так, яшчэ насенне пасадзіць. Не выкінуць, пасадзіць. Ой, я не то Дарэчы, выбачаюся. 43 дзень, амаль Усё што прапусціш. паўтары месяцы Сава. выжываем. Мяса каля кашанят, кажа. Зараз пойду. Зараз пойду назбіраю гэтага мяса. О! Хтосьці пакінуў мне сэндвіч, дзякую. На гэтую халеру трэба... Кішэні халера поўная. Так, крапухи. Сюди вниз. Тем-терем. Во. Гнездо бачу. Так, мне зноўку скончылася трава. Ажно тут настрой пос- сапсаваўся. Толькі тым займаюся, што з ежай размаўляю. Не бачу. Ухваляю. Мабыць, трэба пачакаць, пакуль яны тут усіх рапух падабіваюць. Арэгана чаго не з намі? Экстрым та без арэганы? О, вось яна. Так, это выкапываем, это все бескорыстная хрень. Што можна закінуць яшчэ? О! Калі прыгатаваць рыбіну і з ягадамі, што атрымаецца цікава? Хіра сабе яна тут рапух налутала. Ну так і усіх забіла. Уф. Гэта ж босс. Калі рыбіну і з ягадамі прыгатаваць, атрымліваюцца фрыкадэлькі, калі што. Добра, нічого цікавага. Я думаю, будзе нейкая там рыбіна ў саку. Я думаю, гэта проста Ікея цісне. Каб была манаполія.
О, жабіны сандвіч, дарэчы, нажорысты. Калі што, 2 фрыкадэліны закидываю ў халадзільнік есці. Дякую, акурат трэба. Хода. Божух на рыбах, хопіць лавіцца. Нейкае добрае месца знайшоў, туды аж бясконца лезе рыба. Спакойна. Так, ножки, ножки, ножки. Нема куды кинуть. Пелёсткі сюды. Ось так. А Калі яйкі няма гэты куды, яны прададуцца трэба ці знесці. вохлю ці не? Што? Яйкі прададуцца гэты агулам ці не? Так, гэтыя яйкі тухлыя, яны патрэбныя, каб рабіць порах. Неяк са шымі можна рабіць, блин. Ежу не след. Мы лухтой нейкай займаемся з нашымі гэтымі фрыкадэлькамі, трэба са шымі рабіць. Не, фрыкадэлькі яны, здаецца, найбольш нажорстыя ўвогуле. Так, 2 палкі, 2 Так. крэменем. Усялякага тут хапае, але вось менавіта фрыкадэлькі супер нажорстыя. Ном-ном-ном. Менавіта мэтай горы. Усе вітанкі ад пінгвіна. Вітанкі, вітанкі. О, я нешта прыгатаваў. Мядовыя наггетсы. Добра. З'едзем. Магільшчыка, ты іклы будзеш калі-небудзь вытрачаць ці не? Іклы, ну вось у мяне ёсць камплект для рамонту. Калі што, можна адрамантаваць усялякае, зараз пагляджу. Так, можна рамантаваць парасоны, можна рамантаваць вопратку. То бок іклы не губляйце, іклы супер патрэбныя. А у мяне пытанне наконт фермы гэтай. Типу, блин, куды мне падзелася гэта? А вось. Карацей, тое, што яна большага памеру вырастае, гэта што дае ўвогуле? Типу, я больш іх вырошчваю, як результат? Так, калі штосьці буйное ты кувалдай разаб'еш, яно разваліцца на некалькі звычайных памераў вось гэтых самых. Ну просто вось зараз, напрыклад, кавун вырас, і ўсё, падаецца, яго можна сабраць. Але я не ўпэўнены, типу, можна яму даць, канешне, парасці далей. Ну, карацей, я не ўпэўнены, як гэта працуе. Бяром, глядзім на кавуна, на кавун. Монстрик з языком ля вогніша, дык гэта ось, дзе там Чэстер зараз. Зараз прыбяжыць. Во-во-во, гэта дадатковы фуфарчык. Карысная рэч, насамрэч. Але яго могуць забіць. Туды мы пакладзем сюды павуцінне. Нармалёва. Дарэчы, я хачу паглядзець, ці сапраўды смажаны зялёны грыб аднаўляе глузд. Зараз паспрабую. Аднаўляем, але толькі глузд ежы не дае. Ну, сапраўды лікує галаву выдатна. Скрыня на ножках менавіта. І кайфовая, дарэчы, скрыня. Яна буйней за наш заплечнік. Мне патрэбна яшчэ гэтая хрень, якая там капалка. Палка-капалка. Дзе там? Дзе ты? Называецца матыга, вось. Усе адразу зразумелі, пра што я. Уначы асцярожней займайцеся гаспадаркай, бо цёмна. Да тут недалёка, я спецыяльна рабіў, каб яно было бліжэй да базы. А то ў папярэднія разы я там каля пячоры гэта рабіў, і такое сабе было. Магільчык зноўку жарэ грыбы. Ну дык вядома. Гэта таксама традыцыя. Калі што, у мяне вось тут літаральна побач з кампухтарам ёсць грыбы. Звычайныя баравічкі. У сэнсе яны растуць у цябе там? Не, пакетик сушоны. Слухайце, а я б хацеў які вазончык, але з грыбамі. Трэба паспрабаваць. Не чапай смаколікі? Добра.
Не раю. Добре. Трэба памяшканне зачыненае. Каб не было магчымасці ў грыбоў споры распаўсюджваць свае. А, ну ім жа яшчэ і вільготнасць павышаная патрэбна. Так. Ну, Мне гэта падаецца, можна ма- зрабіць тут. Магіччыку можа самы ідеальны наадварот гэта камбінацыя. Цёмна, вільготна. У старэнні трэба І небяспечна. зрабіць сабе кабінет. Не, так я думаю, можна зрабіць штосьці на кшталт тэрарыума. То бок, каб была пэўная закрытая сістэма, там якім слоікам закрыць, каб яно ўнутры расло, гэтак, і вільготнасць павышаная будзе, і дадатковая ахова ад спораў. Я пайшоў здабываць каменьчыкі, Так, селітру. ежа у нас пакрысе робіцца зашмат. Шаноўнае гаспадарства, спыніцеся. Не збірайце за халеры, таму што яна будзе псавацца і дарма гуляцца. Добра. Запас бяды не чыніце, але толькі калі ён не псуецца. А дарэчы, ўжо першая. У нас роўна 3 гадзіны зараз. Дакладна. Чаго? А, 13, Прямо. так. У сэнсе так. Хлопцы заліплі. Так, не, яна заліпальная прям гульня, кайфовая, падабаецца. Сельская гаспадарка яна гэткая. Не, ну я не толькі пра сельскую гаспадарку ўвогуле. Я, конечно, ну, сельская гаспадарка займае прям да халеры часу. Хацелася б, каб мне нейкае ну, типу, нейкае паляпшэнне мець, каб гэта хутчэй рабіць просто. Таму што за ёй можна закапацца і ніякага іншага геймплею не пабачыць. Не, так тут просто не заўсёды ёсць сэнс рабіць больш, пашырацца. То бок вось у нас ужо ежа пачынае збірацца ў халадзільніку, што мы яе не паспяваем есці. Гэта значыць, што яшчэ больш гародніны нам не трэба. Ну, просто зіма будзе, я не ведаю, типу, можа, гэта важна. Ну так. Ми зараз будемо заканчувати ці... Ну, глядзіце, я як бы звычайна скончваю, а дзесьці, ну, першай 30, першай 40, але, ну так, можам мы прям зараз скончваць, без праблемаў. Ну, трэба дачакацца раніцы, каб адбылося захоўванне, і тады можна будзе. Добра. Давайте сходимо. Так, где-то мой парасончик. Ну, короче, сёння было прадуктыўна. Літаральна ўпершыню пабачыў, як працуюць дэбафы, ўпершыню памер. Мы яшчэ і пераехалі далёка. У мяне, дарэчы, Алег, тэрыторыя ты недаследаная. Збірайся ратаваць свой агарод А як яго ратаваць-то? лейкай. Лейкай А трэба у паліваць. мяне няма лейкі, зараз хтосьці забраў у мяне маю лейку. А, ну так дождж ратуе. А вось ад гэтага дождж не ўратуе, шаноўнае гаспадарства, капец усім. Што Гэта такое? горш за босса. Атакуються. Да, драпухи падають з неба. Нешта не ў парадку. Хто выклікаў такое? Я на гэта не пагаджаўся. Гэта так працуе вясна. Ага. Рапухі з нябёсаў, ну, зразумеў. Божухна. Мяне імгненна забілі. Я паспрабаваў з імі змагацца, проста імгненна знішчылі. А я ще маланка ж не шмаляє тут побач со мною. Так, і маланка шмаляе таксама. Ну што, да раніцы перажыць, так? Так. Ну так, мабыць. Там будзе і захоўванне, і будзе вясёлы пачатак наступнага стрыму. Адразу просто паніка. Ну. Лера, пошкодили мне, я не собрал шмат каменьчиков зусім крышечку. Максим, у тебе падаецца з мікрафонам нешта не тое. Штосьці адвалілася. Ну, Гломер каля свіней мусіць быць. Гломер гэта хто? Як я скажусь. Каля свіней мы ўжо знайшлі, калі што.
Так, громоотвод можно побудовать. А ёсць жаба-адвод нейкі? Жабоотводу няма, не. Жабок А трэба што з імі? Іх заставіць патрэбна усіх перабіць забіць. усе? Што нам з імі рабіць? Усіх трэба забіць. А вожыкна. Івай. Ну, я могу паспрабаваць іх завесці да павукоў, павукі разбяруцца. А слухай, да валоў. А яны ўжо ўсё, не? Валы зараз вясна, яны будуць біць усіх, у тым ліку вас. Таму лепш я павяду да павукоў. Зразумела. Гомер муха, калі яе аднаўляецца розум. Вялікі мух, у сэнсе я памятаю боса гэтага, які стаяў у пустэчы, вакол быў вагонь, я з ім змагаўся, але я не звяртаў увагу, ці аднаўляе ён розум. Я яго ўспрыняў проста як боса і спрабаваў забіць, памятаю. А гэта не ён. Нарэчы, дзіўна, але праўда, каля валоў няма жаб гэтых руху. Ніводнай. Проста муха. Цікава. Трэба вяртацца да вогнішча. Зараз нож. Спачатку трэба статую знайсці. Ось статую я бачыў. Помнік. А ось тое, што ў выніку яшчэ нейкі гадаванец з'яўляецца, гэта я не ведаў. Цікава. Ноч прыйшла. Так. Дарэчы, рапухі пайшлі. Ну, яны ўсіх забілі і пайшлі шукаць, каго яшчэ забіць. Вядома, яны пайшлі. Так, Сумна ім з намі просто. трэба нешта прыгатаваць. Ралях тут 9 насення ёсць. Цудоўна, я яго пакуль не... Хаця можна і пасаджаць. Я сабе ежу якую зраблю. Так, селітру сюди. Селітру сюди. Ты нешта готуеш? Так. А гэта Зараз. шкілет дзеда Максі. За рыбы сабе фрикаделькі раблю. Нарэшце дождж скончыўся. Так, гэта сюди. Слухайце, тут ёсць механіка апанавання, то бок, магчыма, прывідам можна ўсяліцца ў нейкую жывёлу? Ну я спрабаваў, але яно просто рухае і падсвятляе іх, больш нічога. Ну там насамрэч тыпу нічога не адбываецца глобальна. Хаця можа быць штосьці можна зрабіць. Просто я не ведаю як. Трэба будзе падумаць. Ён з'яўляецца толькі ў поўны месяц. На помніку кветка, трэба яе паспець забраць, каб свінні не жерлі. Цікава. Раз, два, три. Пустазелле не, забудку. Хай будзе. Так, ну што, раніца прыйшла. Ну, Так, захоўванне ёсць. адбылося. Добренька. Толькі пагляджу, што ў мяне з гэтага атрымаецца зараз. 2 мяса і нейкія дзве травы запахну. У казан. Галоўнае, каб было смачна. Там разбяромся. Добра, што не сталі ладзіць лічыльнік смерцяў. Ды і было бы 0 на ім, усё нормально, ні разу не паміралі. Усё, я гатовы. Атрымаліся фрикаделькі. Ну, ўсё ў фрикаделькі пераўтвараецца. Добренька тады. Тады мы скончваем. Я зараз прыпыніць Побачымся працу. на наступным тыжні, калі яно зноўку выпадзе на рулетцы. Ну, калі выпадзе. Альбо на гэтым тыжні. Альбо, магчыма, паслязаўтра. Альбо халера яго ведае. Калі вы трапіце, галасуйце далей, каб пабачыць зноў нашу каманду у Don't Start Together, а мы на гэтым будзем скончваць. Я жадаю вам добрага дня, трэба паглядзець, можа, кудысьці мы зарэйдзімся.
Всі разом. Давай поглядим. Я нікого не бачу, на жаль. Може, яшчэ пакуль ранавата просто скончваем. Звычайна там А Люсі будзе. Вэль Тады пачынае. завітвайце да мяне, мабыць, я як і ў мінулы раз працягнеш, якую так? дэмку паганяю якую. Так, а я буду ўжо скончваць, мне тут 20 хвілін, і я бы ўжо, можа, да працы рыхтаваўся бы. Добре, я тоді Добренько. розлучаюся. Так, Усім величезне удачі дякую. усім, добрага дня. Дзякуй за прыгоды, было Да пабачення. До прадуктыўна. наступного. Пакуль.